Добрый дзень, добрай раніцы. Сёння гуляем, сёння ўторак, сёння гуляем у тое, што выпала на нашай рулетцы, а на нашай рулетцы выпала What Remains of Edith Finch. Гульня сама па сабе проста брадзілка, то бок мы проста ходзім і тут ёсць геймплей, але ён вельмі такі незвычайны, ведаеце. Усё ж такі збольшага гэта гульня пра тое, каб паслухаць гісторыю, скажем так. Спойлерить не буду, ну так, самые маленькие моменты, может быть, буду рассказывать, бо, ну, вось есть пару моментов, якія, может быть, зараз варта распавесці. Вітаю, єський господар. Есть пару моментов, якія варта распавесці да таго, як яшчэ мы пачалі, бо зноў жа будзе шмат просто дыялога, ну, маналога, хутчэй, галоўнай гераіні, якая будзе расказваць гісторыю свайго сямейства. І перакладаць я хутчэй за ўсё, ну, не паспею ў моманце і буду просто, ну, тлумачыць прыкладна падзеі. Вось, пасля кожнага, таму што зноў жа там яшчэ эмацыйны акрас перадаць усяго гэтага будзе складаненька, ну, не паспею. Вось. Але цалкам гісторыя Эдит Фінч, дзяўчыны сямейства Фінчай, і пра іх дом старажытны, які будаваўся і дабудоўваўся. І яна едзе якраз такі туды, яна амаль, ну там, не буду карацей казаць. Гісторыя сямейства гэта свая тут гісторыя. Вельмі спрабую неяк не заспойлерыць, а ніяк. Вельмі спрабую, спадзяюся, не заспойлеру. Добранька, давайте пачынаць. Адзінае што, гульня, некалькі у нас Дісі быў капец які глосны у пятніцу. Вось Эдит Фінч зараз глосная. Я вось думаю, не ведаю. Ну, яна зараз для вас нармальна павінна быць, яна зацішана вельмі моцна, але я не ведаю нават, што рабіць з гэтым. Вось. Паехалі. І гуляць буду з геймпада, толькі мне падаецца, ён неяк занадта павольны не адчуваецца. Давайте, как кіраванне. Ось так. Ну, не вельмі моцна. Палепшылася сітуацыя. У мяне геймпад захоп ёсць, але чамусьці... Усё зразумеў. Давайте яшчэ момант. Аўдыо трэба змяніць. Я ўсё ж такі агульна зраблю цішэй. Эфекты зраблю цішэй. Дыялог пакіну і музыку пакіну, бо эфекты там вельмі глосныя былі. Але можа гэта карабель той такі глосны. Давайте пакуль так. Не, вернем назад, паслухаем яшчэ. Бо карабель там быў просто неймаверна нейкі моцны. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Ну, да рэчы, не тое, каб усё супер бясконца хутка, я магу, у прынцыпе, паспяваць. Эдит Фінч вяртаецца ў свой дом, і гэта вось там далёка іх дом, у якім яна вырасла. Яна жыла ў ім пакуль не стала 11 гадоў, і яе не пускалі ў большую частку дома. Яна нават не бачыла большай часткі гэтага дома. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Пошта, якой ўжо 7 гадоў і адзначаная як суперважная, якую ніхто так і не забраў. Яна не была тут пасля самага моманту пахавання яе брата Льюіса. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. У сваім у лісце на спадкаемства, я не ведаю, як называецца гэта па тыпу, ну, у яе ожиданні пасля смерці яна перадала свой ключ, але яна не ведае, што ён учыняе. Магчыма, яна думала, што я здагадаюся, але яна альбо думала, што сама таямніца гэтага будзе дастаткова, каб прывесці мяне назад. Да рэчы, я сказаў, што гэта гульня выключна пра тое, каб хадзіць. Тут два варыянты. Можна дабрацца дома скрозь лес,
і гэтай самы просто па звычайнай сцежцы. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Ніхто не ездзіў гэтым шляхам ужо вельмі даўно, але я бачыла пару адбіткаў капытаў. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Праўда ў тым, што я нават пасля таго, як нават я атрымала гэты дом, я ніколі не вярталася ў яго. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Але зараз у мяне з'явіліся пытанні наконт маёй сям'і, якія толькі гэты дом ведаў, ну, толькі дом ведаў адказы на іх. І наша гісторыя, уся гісторыя ўсёй гульні гэта даследаванне гэтага дома. Дом, тут няма ніякага, тут у сэнсе таго, што там ён неяк перабудоўваецца альбо нешта такога. Нічога дзіўнага, гэта літаральна вось дом, як ён ёсць. Мы літаральна будзем проста даследаваць сакрэты гэтага дома. Не вострыя моманты будуць, але яны будуць, ну, пабачце, гульня вельмі цікава зроблена. Дом быў дакладна такім, як я яго запомніла, тым, як я яго марыла. О, цмок. У возеры. I asked Edie once about the dragon in the pond. She said it had killed her husband. I was 6. It seemed like an odd joke to me even then. Я аднойчы спытала у Эдзі, што гэта за цмок такі у балоце, ну, у прудзе. І яна адказала, што ён забіў яе мужа. Мне было тады 6 гадоў, і гэта была нават, і гэта даволі дзіўны жарт ад яе. Пару адбіткаў, нешта двуногае з капытамі. Ну, мы гуляем у Д'ябла, так. Вітаю ўсіх, вітаю Мегапазерскі, вітаю Рведак, вітаю Масінкера. Для тых, хто не ведае, гісторыя расказваю. Мы Эдит Фінч, жанчына, галоўная гераіня, за якую мы гуляем, яна вяртаецца ў дом, які яна атрымала ў спадчыну і якім жыла да 11 гадоў, але ніколі не вярталася ў яго пасля таго моманту. І зараз у яе ёсць нейкія пытанні да сваёй сям'і, загадка сям'і, ну, нейкая таямніца, якую яна жадае раскрыць, і толькі дом можа даць ёй гэтыя адказы. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Калі была дзіцём, я вельмі сябе некамфортна сябе тут адчувала, і гэта складана патлумачыць. Звычайны балотны цмок, ну, які у цябе там мужаў забівае. Усё яшчэ там. Это той цмок, што сподзерыць кожнаму, хто падыходзіць да замка? Ну, ён. Вітаю, Лучара. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. Зараз, калі мне ўжо 17, я дакладна ведаю, што гэта за словы. Я баялася гэтага дома. I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Я спадзявалася, што ключ можа адчыніць галоўныя дзверы, але не. Looking in, I felt like the house itself had been waiting for me. Зазірнуўшы туды, я адчула, быццам бы дом сам назіраў, сам дом назіраў за мною. Там будуць паскарацца ў пэўны момант, і мне патрэбна будзе рабіць і геймплей, і там будзе яна расказваць на фоне, гэта будзе вельмі складана паспяваць у некаторыя моманты. Таму раблю як ёсць, асноўны сэнс, некаторых момантах я буду замаўкаць і проста даваць ёй распавесці, як яна распавядае.
The house felt like it had always been here. Even Было адчуванне, so, быццам бы felt дом different from my заўсёды mother. быў тут. Нават, як это, Арэлі былі старэй за... І я вось паглядзеў у чат і прапусціў апошнюю фразу. Так, бегаць я не магу, так? Правильно? Нават хуткай хадьбы няма. I Okay. heard something moving around in the garage. Я пачула, як нешта рухаецца ў гаражы. Я не магу яго так паспрабаваць адчыніць, не? Дарэчы, вельмі цікавая штука. Адна з самых галоўных штук тут увогуле гэта вось сямейнае дрэва. Эдит, ну то бок та дзяўчына, за якую мы гуляем, вось яна 1990 пакуль яшчэ нічога. І вось іх сямейнае дрэва ўсё. Вось якраз такі гэтую гісторыю гэтай сям'і мы тут і прыйшлі паслухаць. А за Эдитову маці? Цішэй. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. І, дарэчы, не, мне падаецца, ты... Ну, ладно. Караці, цішэй там. Калі мне было 11, значна прасцей было пралазіць праз гэтую сабачую дверцу. За Эдитову маці, гэта самае, я зразумеў, пра Арэлі гаворка. Арэлі старэйшая. Тут спрабавалі зрабіць гэту самую сонечную сістэму, бачна. Альбо не. Не. Просто гэта як... Ну так. Было бы падобна, але не. Гэта не яно, гэта просто кавалак машыны. The power had been turned off the night we left. Электрычнасць выключылі ў той дзень, калі мы пакінулі гэтае For месца. the first time in years, У першы раз за шмат гадоў I felt like I was home. я адчувала сябе, быццам бы я дома. But instead of a family, there were just memories of one. Але замест сям'і тут былі толькі ўспаміны аб ёй. Like how after Lewis started working at the Напрыклад, cannery, пасля таго моманту, як Льюіс пачаў працаваць на фабрыцы, мы усе елі салман, тунчыка. На кансервнай фабрыцы, вось. Кансервным заводзе. Што гэта за гук? Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Нічога ў доме не было надзвычайнага, проста было зашмат усяго, быццам бы як у усмешкі, у якой занадта шмат зубоў. Так, Эдит, Эдді. Ось фотка сям'і. Дон, Эдді, Льюіс. Так. Памяць Льюіс Фінч. Льюіс якраз такі справа, малы хлопчык. Пэўна, гэта сістэма, каб не заехаць занадта глыбока ў гараж і не упілавацца ў сцяну. Не, ну магчыма. Дарэчы, мае сэнс. Цікава. Просто ты мегапазерскі, ты неяк пішаш. Я, можа, просто не ведаю, у тебя, можа, затрымка такая моцная. Я просто думаю, ты просто пішаш, калі падзея была нешта 10 хвілін, ну ладно, не 10 хвілін, но некалькі хвілін назад, сур'ёзных такіх хвілін, можа, 4. Ось, я неяк это выпадаю мне... Калі буду, зараз буду ведаць просто, што адчуванне такое. The table was still a wreck from the night we left. Дом ўсё яшчэ... It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Гэта самае. Стол быў также разнесены, як у тую ноч, як мы сюды з'ехалі. Было адчуванне, быццам бы тут выбухнула бомба. І прыбрала ўсіх, хто пакінуў на месца толькі усе прадметы.
My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Угу. Моя маці была адзіная, хто магла сабе ўявіць, што бабуля Эдзі зможа жыць у доме прастарэлых. Так, я тут оглядаю. Гостиная. Складана сказать про призначение Even the покоев некоторых. fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house after it sank. Нават у Коміна тут была свая гісторыя. Эдзі казала, што ён быў сабраны з цэглы, якую прынеслі яшчэ са старога дома, пасля таго, як ён патануў. Тут вельмі багатая гісторыя гэтага дома і гэтага сямейства. Тыя, хто не гулялі ў Edith Finch, What Remains of Edith Finch і не ведаюць гісторыі, спецыяльна спрабую нічога не спадзяліць. Расказваю толькі то, што нам вядома. І агульна гісторыя аб тым, як Edith Finch вяртаецца ў дом, у якім яна не была, атрымліваецца 6 гадоў. Ёй зараз 17, яна казала, і яна ў 11 пакінула гэты дом і больш тут не жыла. Вось. Зараз у яе ёсць нейкія пытанні да сваёй сям'і, адказы на якія ў яе адсутнічаюць. І гэты дом можа ёй падказаць. Шмат рэчаў было пакінута у гэтым самым. Ну, яны пакінулі шмат рэчаў, калі з'язджалі адсюль. Я магу зараз адчыніць, не? Не магу? My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Моя маці ніколі не была аптымістам, але яна ніколі не спынялася спадзявацца на тое, што яе брат, ну, мой брат Мілтан усё яшчэ жывы. Глядзіце, дзверы, якія збарыкадаваны і запенены. Гэта стульчык, каб падымацца для бабулі. Надпись Барбара на крынцы. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Прадзед Свен пабудаваў музычную скрынку для Барбары, як і рэшту дома. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Маці заўсёды казала мне не спускацца ў падвал, і я не была вельмі здзіўлена, што ключ не падышоў. І ёй маці пакінула ў спадчыну ключ, але што гэты ключ адчыняе, яна не ведае. І маці таксама у сваёй спадчыне не сказала, што, ну, куды ён павінен падыходзіць. Так, у мяне ёсць, якія ў мяне варыянты. Сам па сабе дом на даследаванне, то бок мы ў любым выпадку будзем яго праходзіць толькі адным чынам. Тут няма развілак такіх нейкіх, наколькі я ведаю. Таму мы проста глядзім, як бы ў любым выпадку пасля таго, як знік Мілтан, маці закрыла ўсе спальні. І Эдзі пасля гэтага не вытрымаў і прарэзаў дзюрачкі ў гэтых самых. Ну, крацей, як піп-холс. Ну, крацей, то падглядаць, каб дзюрачкі. Я не магу зараз скарыстацца усімі. Вітаю, Рэгана. Вітаначкі. Вось, і атрымліваецца, мы будзем у любым выпадку праходзіць гісторыю як бы ў адным парадку, але месцамі нам прыйдзецца там падумаць, як трапіць у наступнае месца, але ўсё даволі лінейна. Пойдем зараз не туди, куди нам підказують слови, а ось сюди. Я доволі шмат часу гуляла у гэтага самага свайго прадзядзькі. Я шмат гуляла ў пакоі свайго прадзядзькі Волтера. Мне падаецца, маці моя... Як гэта? Не спадабала... Забыўся на слово. Ну, карацей, яна не вельмі была шчасліва таго, што яна не закрыла, не запечатала гэты пакой. Так, Льюіс сказаў мне, што там ёсць сакрэтны праход, але я ніколі яму не верыла. Давайте, можа быць, гэта туды куды мне і патрэбна.
Давайте, я пакуль не буду. Яшчэ глядзім дом далей. Вось у нас там словы падляцелі, а чаму? А, ўсё ж таки можна, гэта я My не grandpa Sam spent зразумеў. 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Мой дзеда 7 гадоў дзяліў пакой, ну, свой пакой з сваім памёрлым братам Кельвінам. І, дарэчы, вось, Кельвін 1950-1961 гады смерці, і пакой запечатаны. Пры гэтым пакой раздзелены на 2 кавалкі, быццам бы вось так, ну, нават намалявана на дзвяры. Грегорі 1976-1977. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Калі я была дзіцём, я думала, што ў кожным доме ёсць те самае пакоі, якія запечатаныя пакоі, якія нельга хадзіць з дзюркамі, каб зазірнуць у іх. Такі момант. Нешта чихнулася. Так. Не, яшчэ, мне падаецца, зараз буду яшчэ чакаць. Альбо не. Глен Холстад Фінч 1915-1964 і Едді 1917-2010, амаль 100 гадоў. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Апошні раз, калі я была ў пакоі Едді, мне было 10, і я намалявала мой партрэт. А ёй было 10-7 гадоў назад. А зараз ёй... Так, я зараз складваю лічбы, і гэта складана. Так, ёй зараз 2016 год. 7 гадоў назад гэта быў 2009, гэта быў за год да яе смерці. Edie's father Odin built the original house. Тата Едді Одін пабудаваў арыгінальны дом. Барбара Фінч. Мой сябар Бігфут. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Калі людзі пыталі мяне наконт маёй сям'і, першая рэч, аб якой яны жадалі даведацца, гэта пра Барбару. І вось яна Барбара, якраз такі яе пакоі. Як усё крыпова. Barbara was a child star for Хутчэй 2 years, сумна. until America grew out of it. Барбара была зоркай на 2 гады, але пасля Амерыцы яна надакучыла. Барбара 1944-1960. Яно не яно як бы крыпова сумна, скажем так. Яно такое, ты, ну, як скажем, таку пачатак вельмі напружвае, такі вельмі напружваючы дом. І потом гэта гульня вельмі дае вось такія адчуванні спачатку крыповасці, нейкай, ну, таямніцы і навокал, і чым бліжэй да канца, тым больш проста застаецца сум. Вельмі кайфова грае на эмоцыях. Падабаецца. Добра. Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Маці, магчыма, закрыла 3-й паверх у тую ноч, калі мы пакінулі. Добра, мне падаецца, адзінае гэта застаецца, гэта праверыць той маленькі дзённічак у гэтым пакоі. І вось ён падышоў, літаральна, маці пакінула ў спадчыну ключык, які падыходзіць ад гэтай кнігі. 20 000 лье пад вадой. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Як вызначылася, моя маці вельмі добра ўмела хаваць сакрэты. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Зараз надышоў час, каб даведацца, чаго моя маці так баялася.
From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. З малюнка стало відавочна, што мой брат Мілтон быў тут да таго, як я сюды трапіла. І подпіс Мілтон. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. Чытаючы гэта, дарэчы, увесь гэты тэкст, які чытаецца, гэта яна запісвае ў дзённіку, то бок мы зараз яна плыве на гэтым самым на праходзе і чытае, ну, альбо піша, альбо чытае дзённічак, то бок усе падзеі як бы проста з дзённіка, і таму яны надпісамі такімі з'яўляюцца. Ось, вітаю, Вячеславіч. But I had no idea what was behind that door. У мяне не было аніякага уяўлення, што знаходзіцца за гэтымі дзвярыма. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Таксама я не мала ніякага уяўлення, куды гэта ўсё прывядзе. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Я вырасла, падглядаючы ў пакой Моллі скрозь дзюрку, ну, па тыпу вось гэтай дзюрачкі, якая на ўваходзе. У глазок, вось. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Гербіл, па-першае, у мяне тут тоненькая. Давайте я, можа, святлее зраблю для сябе. Я бы так. Гербіл, я не упомню, жывёлка нейкая, так? Яе была нават свая клетка была невялічкая ў шуфлядзе, маленечкая. Так, Грам Рейнер, нацыянальны парк. Being inside for the first time, I felt Будь like I'd тут stepped behind у першы раз, я быццам бы увайшла у гэты самы, у малюнак. Так, мы адсюль праз шафу пролезлі. Моллі. Там нават план дома намаляваны трошки. Моллі, Эдді, Свен, Барбара. Розныя жывёлкі. Моллі Фінч. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, Дзённік, я but I хутка wanted to знікну, tell але somebody я жадала about табе, what's што gonna happen. камусьці It што зараз started when адбудзецца. Mom sent me to Яна- bed without dinner. Гэта пачалося, I woke калі up маці... and I was stuck. Блін, вось зноў пачаўся момант, калі я не буду паспяваць, таму што падзеі, яна гаворыць, не ад мяне залежыць, я не магу прыпыніцца хоць на момант, каб сабраць думкі і перакласці. Таму зараз мы хутчэй за ўсё будзем... Я буду проста галоўную, ну, асноўную гісторыю, скажем так, агучваць. So I looked around for something to eat. Маці пакінула яе без вячэры, і яна азірнулася навокал, каб знайсці што-небудзь, знайсці паесці. Ежа Гербіла. Сур'ёзна? І вось мы зараз гуляемся за яе. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Ежа Гербіла была сухая, але я была не супраць. Яна напісала ў сваім дзённіке, што яна памрэ хутка. Не крыповенька, не? I kept eating and eating. Я працягвала есці і есці. My Halloween candy was all gone. Мае цукеркі ўсе ўжо скончыліся. Mom, can I come out now? Маці, магу я выйсці ўжо? Даржэнька, ўжо позна, ідзі спаць. Then I heard chirping outside my window. Потым я пачула, як It was a птушка barn swallow тюкае going back звонку. to her nest. I reached out for her. Я паспрабавала да яе дацягнуцца. And suddenly, Раптоўна. I was a cat. Я была катом.
I tried to be quiet, but the bird Я was спрабавала really быць scared. ціхай, але птушка была вельмі напужана. Там можна ще куди-небудь добратися? Можна? The babies were all gone. А усі детки вже вилетіли. Тобто, говоря, зовсім не обов'язково було перевіряти. I jumped and I almost got her. Я скокнула і амаль зловила її. I could tell she was getting really tired. Я вже могла зрозуміти, що вона вельми стомилася. Давайте покуль сюди підскочимо, мені цікаво, що тут. А твоя там удалечені. Now I was up in the big tree. Зараз я забралася високо на дерево. Я обіцяла таті, що не буду більше All I cared караскатися. about was eating that mama bird. Але єдине, аб чим я могла зараз думати, це з'їсти гэтую маті птушку. I gobbled her up, Я зловила її. and suddenly I was an Раптовно owl. я була совою. First, all I heard was the wind. І перше, що я почула, був вітер. Nibbling in the grass. І потім я почула маленькі зубки у траві. Я чую. Rabbits. Трусики. Оп. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. Разумеется, так? Наркоманія. Ёсць такое, але вы далей сачыце карацей. Up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Потом я взлетела і пошла шукаць штосьці больш. A mama rabbit. Маці трус. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. Я вже трошки здихалася, але не могла спиніться I їсти. was a shark. І потім я раптовно стала акулою. Оп, спробуємо вибратися. Ми акула. Коли ви не розумієте, що відбувається, то це нормально. I rolled off a cliff and into the ocean. Now I was hungrier than ever. I wanted fat, juicy seals. I tore off her flipper and it tasted really good. Палюємо далі на тюренчика. Я більш пожаю, що ніхто розуміє, що відбувається. Я розумію, що відбувається. Це, ну, перша сцена, ну, така, Grabbed on tight. яще, може, не самая I was дивная. so hungry. I jumped out of the water. Я була така голодна, що я When I вибралася з opened води. my eyes, everything had changed. Коли я відчинила очі, усе змінилося. Ми читаємо зараз дзённік гэтай самай дзяўчынкі Моллі. І ми зараз тентакль.
Зараз я быў монстрам. People everywhere. І я адчуваў людзей паўсюль. I was big, but I moved real quiet. Я была вельмі вялікай, але рухалася вельмі ціха. Сямейства Фінчай гэта не самае звычайнае сямейства, як вы разумееце. I wanted to stop, but also I didn't. Я жадала спыніцца, але таксама ў той жа самы час я не жадала. Яны не ўсе наркаманы? Не, наркаман у іх быў толькі адзін у сям'і. After the last passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have. Пасля апошняга пасажыра... Ну ладно. Хаця я чула ўжо нешта, што яна павінна сабе атрымаць. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Крой старую трубу. І гэта пакой Моллі, так? I got closer and closer. Я набліжалася і набліжалася. Я не вельмі упэўнены, куды я павінен паўсці. All my stomach started growling. Усе мае желудкі пачалі бурчаць. And suddenly, I was Раптоўна я стала сабой зноў. for a long time. Я стрымлівала свой... это... It's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Не паспеў бы я гэта ўсё. Апошнія словы, якія былі ў яе дзённіку, давайте-ка, можа зараз проста сама Эдіт пачне распавядаць. Яна расказвае, пераключаецца ў выніку на сябе і адчувае, што гэты монстр пад яе ложкам проста чакае да таго моманту, як яна сама засне. Вось. Так што і тут на гэтым яе дзённік і скончваецца. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Я не зусім была ўпэўнена, што я паверыў ва ўсё гэта, але я ўпэўнена, што Эдді ва ўсё гэта бы паверыла. 1937-1947. І Эдді, дарэчы, пражыла амаль скрозь усё вось гэтае дрэва. Ну, амаль скрозь большую частку гэтага сямейнага дрэва. То бок яна слухала гісторыі розных членаў сям'і. Сям'я не самая звычайная. Ось. Since Edie had spent a lot of time here. У мяне было адчуванне, што Эдді тут правяла шмат часу. Да таго часу, як мая маці запячатала ўсе дзверы. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Я не магу патлумачыць гэта, але было адчуванне, быццам бы нейкая частка Молі ўсё яшчэ тут.
І ось, до речі, наконт цацик, ось тут нейкі монстрик у яе. Плюшавы. Я магу сюды зайсці, не? Не магу. І глядзіце, у яе было квадробер. Глядзіце, у яе было розныя маскі. Якраз такі сава, зайзатрусік ось. Каток. Акулы не было. Ось, так што, у прынцыпе, тое, што мы чыталі, гэта дзённік, гэта яе фантазія. Ну... Оп, я чую. Каточак, глядзіце. Гэта самае, я... Ну, то бок, тое, што мы чыталі, гэта дзённік проста яе багатая фантазія. Колькі яе было гадоў? І было 10 гадоў. Вельмі, дарэчы, яна мала калі пакідала, ну, рэдка калі пакідала свае пакоі. Так, што і, хутчэй, ўсё было вельмі сумна. Што бачыла, то і спявала. Вельмі бяспечна, так? This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Гэта будзе відавочна пазней, але маці ніколі не распавядала ніводнай з гэтых гісторый. Эдзі распавядала, але маці не. Stray kitten. She was the one who named it Molly. Але калі мы прынялі да сябе гэта самага ката з вуліцы, маці, ну, котачку з вуліцы, маці назвала яе Моллі. Там ось мы былі. I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room. Я правіла вельмі шмат часу у пакоі Эдді, ну, прабабкі Эдді. Even in her 90s. Нават свае Sometimes Edie 90, seemed a lot younger than my mother. а Эдді выглядала значна маладзей за маю маці. Эдді не выйдзе. 72гадовая жанчына адмаўляецца эвакуіравацца з нейкага невялічкага пажару. One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. На тыдняў яна была знакамітасцю. Бачыце, дом значна меншы яшчэ. Гэта які год? 72 ёй было. Яна памёрла у амаль 100 гадоў ёй там было. То бок, ну, дзесьці ў 70-х. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Я ніколі не думала, я вельмі доўга не думала аб сабе як аб ну, па тыпу джуніор, Эдіт джуніор, я не ведаю. Старэйшы, малодшая Эдіт, я ніколі аб сабе так не думала. Вельмі даўно. Потому что ёсць яшчэ Эдіт у гісторыі, дзе там. Ну таму што яна, атрымліваецца, яе ўсе называлі Эдді, а не Эдіт. Таму атрымліваецца, што бабуля Эдді, а яна Эдіт. Канцэпты Моллі. Таямніцы смерці і пасля. Скетчы муралаў. Канцэпты Барбары. Так. Так. Кніга джунглей. Йорк Луїс Боркс. Яшчэ. Рандомнае смецце. Канспіралогія. Узнагароды Сэма 69. Цырымонія Сэма медалей. Мой сябар Бігфут, гэта вось фільм, якім Барбара здымалася. Калі Эдді казала, што Свен быў забіты тым самым цмокам, то яна таксама магла распавесці аб тым, як яго раздавіла гэтай самай. Ну, раздавіла проста. Ён будаваў здаравенную статую цмока, і якая з'ехала і раздавіла яго. Але яна магла, але яна так не рабіла. Цмок забіў Фінча. То бок, ну вось, Эдді бабуля жартавала наконт 6гадовай, ёй расказвала пра то, як цмок, ну, як гэта, што гэта цмок у возеры забіў яе мужа. У прынцыпе, не схусіла.
Lewis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Льюіс памёр усяго тыдзень да таго, як мы пакінулі, але Эдзі ўжо пачала рабіць яго мемарыял. Льюіс, 1988-2010. То бок ужо, вось яна не дашыла яшчэ. І ў гэты момант яны адправілі Эдзі у гэты самы, дарэчы, дом, зноў жа. Адправілі Эдзі ў дом прэстарэлых у гэты момант. Гадоў таму. Розныя адбіткі рук. Альвин, Сэм, Уолтер, Гус, Льюіс, Мілтон, Эдіт, 2004. Her room was like a museum. Яе пакой быў як музей. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. За 500, на працягу 500 гадоў сямейства Фінчай было вядома ў Нарвегіі за свае удачы і неудачы. Ну, знакаміты сваёй знакаміты сваёй удачай і неудачай. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Один Фінч хавае сваю апошнія ахвяры праклёна сваёй сям'і. Яго жонка Інгеборда і іх навароджаны сын Йохан. On January 7th, 1937, У 1937 ён адправіўся з яго сям'ёй і іх домам, спадзяючыся пакінуць праклён па-за сабою. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Але хвалі ў 40 футаў на ўзбярэжжы Вашынгтона, 40 футаў, колькі гэта будзе? 20-метровая, 25-метровая, 10 прыкладна так. Я вельмі прыкладна, я не вельмі дакладна памятаю, колькі фут раўны. Так. 40-футовые хвалі на ўзбярэжжы Вашынгтона адправілі дом і Одзіна на дно мора. Я сюды бяру свой дом з сабой у вандроўкі. Ну, вось яны мэта была пакінуць свой праклён. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Дачка Одзіна Эдді са сваім мужам Свеном і дачкой Моллі выйшлі на ўзбярэжжа ў іх новым доме Orcas Island. Орка гэта забыўся кітоў, ну кіт, карацей, белы кіт. Орка. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Один Фінч быў першым, каго пахавалі на новым кладбішчы Фінчай. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Яго дачка Эдді ўжо марыла аб новым доме Фінчаў. І далей паўтараецца гэты калейдаскоп. Один, 1880-1937. Што не так з гэтай сям'ёю, яно ідзе сваімі каранямі вельмі далёка. Вось і тут як бы пакрыху. Давайте пра праклён. Гэта не тое, каб невялічкі спойлер, ну гэта як бы як спойлер, але тут можна ўжо проста яго распавесці на гэтым моманце. Сутнасць праклёну ў тым, што яны ўсе паміраюць. Але ну і не просто неудала, скажем так. Заўсёды нешта, гэта незвычайная сям'я, зусім незвычайная сям'я, і з-за таго, што яны такая незвычайная сям'я, яны і паміраюць незвычайным чынам, на мой погляд. Вось, і далей як бы будзем яшчэ, ну, у нас ось атрымліваецца дзённік іх смерці гэтай сям'і. Так. Усё ж такі мець прадзеда, які цэлы дом вырашыў з Нарвегіі ў Амерыку перавезці. Гэта таму, што ён збягаў ад нейкага праклёна. Рэчы, птушкі, і яны вылазяць нават на сцяну. Прыгожа. Так, Свен і Эдді. Я не магу туды падысці, не? Не магу.
Побудована у 1937. Евен Фінч. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Один і... It was a pretty big trace. Так, почекайте, хто там покинув? Я забыўся на імя. Карацей, хтосьці пакінуў свой самы вялікі след, які чалавек пакінуў. Адзін след, які чалавек пакінуў пасля сябе, гэта вось гэта ружовая ванная. І гэта быў вельмі такі моцны адбітак. Адбітак, які ён пакінуў, вось. Вітаю, Ouch Potato. Гэта квест ці сімулятор хадьбы? Гэта сімулятор хадьбы. Ну, літаральна поўнасцю. Ён лінейны, з нашай ёсць інтэрактыўныя моманты, але ў асноўным гэта апавяданне гісторыі і хадьба па гісторыі. Пры гэтым яшчэ, ну, геймплейныя моманты ёсць і даволі ачмурэнна зробленыя з апавяданнем гісторыі, але ў аснове сваёй гэта ўсё ж такі мы слухаем гісторыю, нам проста распавядаць эту гісторыю. Эдзі сама меней 90 год пражыла. Ну, Эдзі ўвогуле выбітная ў гэтым сэнсе. Ось, пры гэтым, зноў жа, ну, тут, ведаеце, чым трэба, скажем так, поўнасцю гісторыю паслухаць да канца, каб рабіць нейкія высновы, і нават з гэтым складана рабіць, ну, тут спрэчны момант. Ну, самае галоўнае пытанне, можна сказаць, гульні глобальна, гэта ці ёсць, ёсць ли праклён, ну, для мяне. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Я прайшоў гульню, і я не ўпэўнены, ці ёсць ли праклён у сям'і Фінчай. Ёсць сакрэт у ваннай. Напісана Свен і Эдзі Фінч. There's a secret in this bathroom. У гэтай ваннай ёсць сакрэт. It's in the last place you would look. Яно будзе ў самым апошнім месцы, якое вы будзеце It isn't шукаць. in the cupboard. Яно не ў шафе. It's hidden in this book. Яно схавана ў гэтай кнізе. Трэба было агледзець яшчэ ванную гэтую. Але я думаю, я могу назад вылезці. Я ж могу назад вылезці, правильно? Так, могу. Так, добра. Кальвін Фінч. Яшчэ фото. Кальвін. Ну вось ён і ёсць. Гэта ён пакінуў гэтую самую Sven ванную. gave Sam an old camera he'd refurbished. Альбо Свен, я ўжо He never заблудзіўся. put it down. Так, Свен аддаў Сэму сваю старую камеру, якую ён восстанавіў. І пасля гэтага ён ніколі яе не адпусціў. І вось яго пакой, дзе ён праяўляў фотаздымкі. Розныя на ахоце, звонку, паўсюль. Зноў Мілтон пакінуў свае малюнкі. Для тых, хто толькі далучыўся. Захаванне ідзе. Давайте я зараз спецыяльна тут унізе пастаю, каб мяне гісторыю далей не накінула, каб я распавесці мог. Мы гуляем за Эдит Фінч, дачку сямейства Фінчай, адну, ну, я скажем так, апошнюю сямейства Фінчай. І яна прыехала ў дом, які ёй быў пакінуты ў спадчыну, але нават пасля таго, як ёй пакінулі яго ў спадчыну, яна не глядзела гэты, ну, не была ў гэтым доме. Пасля таго моманту, як пакінула, ёй было 11 гадоў, калі яна пакінула гэты дом, і зараз ёй 17, і нягледзячы на тое, што яна атрымала гэты дом у спадчыну, так і не вярнулася ў яго. У гэтым доме, дайце-ка пачакайце-ка, я пераправеру усё ли парадку з інтэрнэтам. Інтэрнэта няма. Аж муральна, каму я апавядаю. Інтэрнэт проста знік. Цудоўна. 0. Так. Адваліўся стрым.
Стрым адваліўся, атрымліваецца, але запіс ідзе, так што зараз будзем вяртацца да твіча. Магчыма, прыйдзецца перазапусціць стрым. Толькі не кажыце мне, што гэта за неўплату інтэрнэта. Таму што мне прыйшоў ліст на конт аплаты. Так, добра. Карацей, оп, не за ўплату. Мне вярнуўся інтэрнэт. Як мінімум на адным камп'ютары вярнуўся, я бачу. Вітаю, чат. Ага, праклён спрацаваў. Так, чат я бачу, але, ну, толькі чат я бачу на тым кампе, на якім я чаты чытаю. Так, на тым, які... О, ось, зараз пайшоў падключацца яшчэ і асноўны комп. Так, ёсць. Мне цікава, ён падключыцца да твіча? Малаверагодна, шчыра думаю. Так, вярнуліся, так? Ёсць. Усё ёсць. Я ёсць? Я ёсць. Мне падаецца, ёсць. Усё, паляцелі далей. Чамусьці раптоўна абрываўся інтэрнэт. Невядома чаму, просто так. І не было некалькі секунд. Ось, пакуль перезагрузілася, пакуль усё запусцілася, вось толькі зараз вярнуўся. Так, давайте-ка я трошки гугульні. Я вельмі зацішаў гугульні ў пачатку. Зараз я яго падняў да звычайнага, як і ўсе астатнія гульні, я звычайна трымаю, але я баюся, што ён будзе занадта глосны. Давайте я аўдыё трошки асноўнае прыбяру. Крыху. Так, я захавала. Давайте хуценька прабягуся па гісторыі. Ну, у нас... Я пачаў распавядаць гэта, і я шчыра трошки згубіў момант, што расказваў, але давайте агульную гісторыю яшчэ. Агульна па гісторыі. Эдит Фінч вяртаецца ў дом, якім яна пакінула ў 11 гадоў, і зараз, калі ёсць 17, яна вяртаецца зноў у гэты дом, каб даведацца таямніцы сваёй сям'і, бо ў большасць пакояў яна ніколі не заходзіла. І зараз вы можете пабачыць чаму, то бок яна не ведае свайго ж дома нармальна. І справа ў тым, што дом гэта музей гэтага сямейства і яго, скажем так, смярцей гэтага сямейства. У выніку мы зараз ходзім па пакоях, у якіх яна ніколі не была, якія былі запечатаны ўвогуле без доступа ў іх, і разглядаем іх, глядзім гісторыю таго, ну так, аглядаем падзеі, разбіраемся, што пробуем даведацца штосьці. Ось, канкрэтна што мы не ведаем, на якія канкрэтна пытанні мае Эдит да гэтага дома, але яна піша кнігу, і ў гэтай кнізе якраз такі мы яе быццам бы зачытваем, калі гуляем па дому, і зноў жа трапляем у гісторыю. Мы як бы ўнутры гісторыі, і мы трапляем у гісторыю ўнутры гісторыі. Вось он, атрымліваецца, Кальвін знік, а Сэм застаўся, і вось яны атрымліваецца, што Кальвін ніколі не вярнуўся. Я ведала, што у дзеда Сэма ёсць блізнюк. І што ён ніколі аб ім не размаўляў. У Сэма, дарэчы, такая у выглядзе бойскаута, караценькая, такія ваенныя лагеры нейкія, ну такое. Так, пра ваенных нешта ўсё. І у Кальвіна зусім па-іншаму. Касманаўт, камандны цэнтр. Мне падаецца, што майму дзеду не падабалася гісторыя так, як падабалася маёй маці. Кальвін. 1950-1961. Як я жадаю запомнить моего брата Сэма Фінча. Як я його пам'ятаю, що коли він вирішив нешта, то гэта было ўсё. Ну, потому яго немагчыма было спыніць. У яго нейкі гіпс. І арэлі, якія якраз такі зламаныя ў двары вісяць. І вось справа бачна Сэма якраз такі, вось гэтага яго брата, з якім усё ў парадку. То бок мы зараз у целе якраз такі Кальвіна, які знік, памёр.
brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Мой брат сказаў, што ён лепей памрэ, чым з'есць яшчэ адзін грыб. І так ён і зрабіў. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he На пахаванні Барбары мы паабяцалі, што мы ніколі не будзем баяцца. І ён ніколі не баяўся. I think Calvin always wanted to fly. Я думаю, што Кальвін заўсёды жадаў лятаць. Сам Кальвін... Ну, добра. Вечеря готова. But that day, Але ў той дзень finally made up his mind to do it. ён нарэшце вырашыў гэта зрабіць. I told him going around was impossible. Я казаў яму, што зрабіць соненька немагчыма. Maybe if I hadn't said that, Магчыма, калі б я не сказаў гэта, Кальвін, я не буду зноў цябе wouldn't клікаць. come picked up. Магчыма, калі б не вецер, Then maybe he'd still be here. магчыма, тады бы ён быў усё яшчэ тут. I think he'd already made up his mind. Я думаю, што ён ужо вырашыў. That's what I want to remember about my brother. А гэта тое, што я жадаю памятаць аб сваім браце. The day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Гісторыя Кальвіна была вельмі знаёмай. Калі я была маладзей, я спрабавала зрабіць літаральна тое ж самае. Я спадзяюся, не адваліўся зараз яшчэ раз інтэрнэт, і стрым ідзе. Мне прагляд паказвае, што ўсё ў парадку. Зараз лясніца ляснуўся. Ось і ляснуўся. Яму было 11. Ось. Мы пакраху збіраем гісторыю сям'і. Сям'я не самая звычайная, але я так разумею, іх вельмі доўгая гісторыя іх незвычайнасці, трошкі ляснутасці такой. After the funeral, Пасля Edie left пахавання off Calvin's half of the room. Кальвін агарадзіў частку пакоя Кальвіна. Форт Сэм. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Маці сказала, што дзед Сэм адправіўся ў армію ў 18 і потым ніколі сюды не прыйшоў. Ніколі не вяртаўся. Форт Кальвін, Форт Сэм. Саме не так тут цікава. Прасцей трошки. Ну што, ёсць праклён? Нават інтэрнэт са стрымам памёрлі. Што, зноў? Не, праклён магчыма, так. З іншымі цікава, насамрэч. Тут халера зразумееш. Прыгажосць такая. Начмурена. То бок яны спецыяльна зрабілі такі тайны праход у сябе ў доме. Памерам для дзяцей. The passages were a pretty tight fit. Складана было Obviously правесці were праз built for праходы. smaller hands and bellies. Яны дакладна былі зроблены для людзей менш памерам. І вось мы зараз вяртаемся ў галоўную частку пакоя, але я магу прайсці далей. Мілтон. Мы ў пакой Барбары зараз. Growing up, I always thought of Barbara as a child star.
Калі я расла, я заўсёды думала аб Барбары як аб зорцы. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Я ніколі не думаў, наколькі гэта магчыма было складана для яе пасля. З днём народзінаў, Барбара. Барбара. 1944-1960. Зноў гісторыя Бігфута. Сіэтл. Жудасна Of all the гісторія. stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. З усіх гісторый, якія людзі напісалі наконт смерці Барбары, я здзіўлена, што канкрэтна гэтую гісторыю Эдді пакінула. Вітаю, Рудзі. З тэлефону пагляджу, пакуль працую. Без праблемаў. Гісторыя Барбары. Хутчэй за ўсё зноў у мяне не будзе моманту перакладаць усё, таму што тут хутчэй за ўсё актыўна пойдзе комікс, я не буду кантраляваць гэта, таму проста назіраем. With another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending. Сёння дыска? Не, сёння дыска не было. Не, сёння па плану быў Эдит Фінч. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up, a has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan. Зараз я припинюся, бо я чат не могу читать, и давайте крыху, ну, про Барбару поразмовляем. 10 месяцев под проклёном, яна даволі шматлюдная. Так, і гэта вельмі такое, ну, шматлюднае сямейства, так. У іх было шмат людзей. Праклён можа на шматдзетнасці і пладавітасць. Ну, таксама, я думаю, штосьці, праўда, нейкае ў гэтым ёсць. Барбара была зоркай, здымалася, калі была дзіцём, яна здымалася ў кіно. Але пасля гэтага яна стала, ну, нікому, скажем так, не патрэбна. То бок, два гады знакамітасці, суперзоркі, і потым увогуле пра яе ніхто не памятае. Ось. І для яе гэта было складаны перыяд. І ўжо не так цікавіла ўсіх. Rick was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency. Яе тата Сэм, ну, по типу гэтай гісторыі расказваецца, што, ну, дарэчы, мы зараз чытаем гісторыю, якую фанаты потом напісалі аб смерці Барбары. То бок даволі брутальна. Яе тата Сэм параніўся ад ляза, карацей, ад бензапілы там альбо чагось такога. Room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother Walter. Так што Барбара засталася назіраць за сваім малодшым братам Волтерам. Вяртанне на сваю конвенцыю было адменена. Насіць Skylines 2 адпраўляецца 1000, дзякую, Рік. But I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right. Які гук у падвале. Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Гэта самае, яе хлопец і самы вялікі фанат быў проста памешаны на тым, каб зрабіць яе суперзорку зноў, і спрабаваў неяк натханіць яе зноў, скажем так.
my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. Ключ у шкатулці знаходиться. Каб... And winding until finally the key pops out. Покуль ти не тримаєш ключ. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. Раз 20 хвилин він так і не вернувся. Barbara went to look for him. Так що Барбара відправилася пошукати його. She reached for the music box. І вона підійшла до музикальної шкатулці. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. She found Rick's crutch and imagined the worst. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the Late Picture Show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Цмок, не, я не сум... Для цябе я ўжо зразумеў, што гэта гульня камедыя. Я не згодны. Вітаю, Цмок. Крацей, так. Бы сакеру взяла. Ну... Сакера я так-то ўсё лепей. Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the Hookman, and was speechless. He was quite smashing. And he was. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Ну, ось секретний проход, про який ми так відали. That night, she played her part beautifully. Постмодерн, а не камедыя. Ну, вось постмодерн... Ну, ладно, можа быць постмодерн. She thought about Не, ну, канкрэтна гэты момант, каб вы разумелі, ну, кантэкст гэтай сцэны. У гэтай сцэне гэта з вачэй фанатаў, якія самі прыдумалі гэтую гісторыю. Што адбылося сапраўды невядома. Ну, то бо, куды падзелася Барбара, што адбылося. Можа быць, гэта пабудавана на... Ну, мы нават... Нам не даюць кантэкста нават ад чыіх вачэй гэта пабудавана, то бок, хто расказваў гэтую гісторыю. Гэта прыдуманая гісторыя пра нейкага забойцу, які прыйшоў забіваць Барбару. Вось. І Волтер знік проста. Я так разумею, для сям'і гэта было прыкладна так, што потым знаходзіць Барбару мёртвай і гэтага самага Волтера проста невядома, дзе ён. Вось прыкладна так.
Я пра гэта ўчора гаворыў, і ў гэтым выпадку я не зразумеў, як яна памерла. Пакуль рана яшчэ. Рана яшчэ. But just Ну, мы-то ведам, што яна enjoy памерла, it. але проста што... Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groan. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. Ерик так само And зник у ту little ніч. Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Волтер там Barbara, еще ще зостався, то поки він не inside зник. the music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Ну, вже історія зроблена фанатами, як по типу в стилі жахів, а тому що вона як мала якраз таки здималася у Edie told me фільмі all жаху. Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Вось, але сапраўды, ну, вось канкрэтна ў гэтай гісторыі, мы бачым яе не так, як яна была, альбо, ну, нават калі ўзяць смерць гэтай самай Моллі, як памерла Моллі, мы таксама не ведаем. Яна, можа, атруцілася, можа, не атруцілася. І апошняе, што яна напісала ў сваім дзённіку, як монстр з-пад ложка збіраецца яе забіць. І што яна была вельмі-вельмі галодная. Хутчэй за ўсё, яна штосьці з'ела і атруцілася. Магчыма, гэта ежа вось гэтая, ну, працей, там, што ў яе там, хамячок быў, альбо што. Ось, так што тут такое, тут невядома, як памёрла, не як памёрла Барбара. З некаторымі відавочна, вось, напрыклад, з гэтым самым, з Арэлямі, там смерць зразумелая, таму што, ну, яна і простая, і пра гэта гісторыя Сэма ў выніку, яго жа брата пацвярджае гэта. Ось. Раптам ніхто не памёр. Ну, я думаю, памёр. Як бы гісторыя, як бы Эдит Фінч якраз такі ўсяго сямейства, якое памёрла. А сямейка не самая звычайная, гэта 100%. Просто 100%. Нават пытання няма. Тут хутчэй, разумееце, што дзеці раслі літаральна час часу запертыя ў сваіх пакоях і нікуды не выходзілі, і альбо ледзь выходзілі.
паўсюль было яны ўсе жылі ў такім трошкі сваім дзіўным сусвеце і таму ну я бы не браўся сказаць як гэта ўплывае на людзей Like me якія playing with растуць the так. music box. То за іх замуж выходзіў ну людзі іншыя у нас есть мы ведаем пра музычную скрынку што там есть ключ дарэчы It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. гэта смешна я столькі разоў прайгрывала гэтую скрыначку але ніколі не ведала што там есть схаваны ключ як яны з кімсьці знаёміліся не выходзячы спакою ну гэта самае вялікае пытанне але напрыклад з барбарай усё ну па тыпу фанат там у прынцыпе ўсё зразумела ось я думаю ну яны ж некаторыя з іх я так разумею пакідалі гэты дом просто вярталіся ў яго то бок ужо скажем так з дзецьмі з сям'ёй новай але зноў жа вось гэтая момант з запіраннем дзяцей пачаўся ад Эдзі не ад Эдзі прабачце як яе маці карацей Эдзіт яе імя не вельмі ўпэўненае Дон яе імя Дон так яе імя Дон яе маці Дон яна якраз такі больш за ўсё скажем так паўплывала на рэшту на жыццё Эдзіта там Мілтона Льюіса і гэтак далей на дзяцей далей Таму што яна якраз такі была яна вырасла на гісторыях Эдзі ну Эдзі якая бабуля яна была любіла вельмі расказваць гісторыі прыукрашваць іх яна любіла вельмі расказваць гэтыя гісторыі а Дон хутчэй за ўсё вырасла на гэтых гісторыях і ўспрымала іх вельмі занадта востра і ў выніку фантазія Эдзі давяла ну сваю дачку ну яе ж дачку да таго што яна вельмі калі Эдзі лёгка ставілася да гэтых самых да смерці ў сям'і так то Дон успрымала гэта зусім па-іншаму і вось гэта запячатаванне пакояў пачалося з яе яна пачала вельмі сканцэнтравалася на барацьбе з праклёнам ось не падабаецца гэта абуглены адказ хто на іх жаніцца ну людзі Ну, як жа ж, ну, гульня ж не адказвае на гэтае пытанне. Я не магу даць яго па-іншаму. Чуў тэорыю, што Барбару забіў ейны хлапец. Магчыма. Ну, зноў жа, інфармацыі нам мы не маем. Яны не знаёміліся, іх ДНК выкрадалі. Брутальна. Навошта яны вярталіся? Не ведаю, спытайце ў іх. Зноў жа, гэта, ну, як бы такія пытанні, на якія гульня пакуль адказваў нават у данный момант у той момант які мы зараз тут нават блізка мы да гэтага не ідзем але скажу што я адказваў на ўсё тут і няма ў гульні гэта хутчэй такое Эдзіт не прыйшла за адказамі ёсць праклён ці не Эдзіт прыйшла за ну можа быць за адказам наконт праклёну па-моему гэта ўвогуле галоўнае пытанне гульні і Эдзіт спрабавала разабрацца як гэта ёсць каб ну потым далей уже спойлеры Іржавае возера, на якую робіць летсплей Коцін, выглядае больш зразумелай. Я, дарэчы, Іржавае возера не глядзеў гэты летсплей. Санджай, дзе ты бачыш? Я не бачу. Давайте ўжо... ну можа быць. Вось гэтыя лісты, якія навокал, гэта, па-мойму, увогуле, ну, вось якраз такі не частка сям'і, скажем так, ось тыя, хто з ім былі, але дзіўна трошкі, ну, неякі даданы проста лісткамі адарванымі. Каб растлумачыць, у распрацоўшчыкаў не хапіла грошаў. Када? Добра, ідзем у падвал. У падвал яе не пушчалі, Эдзіт. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. У падвал не пушчалі. І вось якраз такі Свен тут. О, невялічка мадэль гэтага цмока. I
saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. Я бачила, як Еді аднойчы спускалася ў падвал, пераносіла нейкія скрыні. I thought maybe she was hiding presents. Я думала, што магчыма яна хавае падарункі. Лядоўня? Оп. А ў лядоўні, She was hiding a lot more than that. як вызначылася, яна хавала значна больш. Я зараз разумею, падаецца, аб чым гаворка. Ні халеры не бачу. I remember asking Mom once about where Walter had gone. Я аднойчы спытала маці наконт таго, куды знік Волтер, гэта вось хлопчык гэта, які хаваўся пад ложкам. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Яна сказала, што пасля таго, як памерла Барбара, ён адправіўся так далёка, як толькі мог. If there's a pattern in all these stories, Калі ў гэтых гісторыях ёсць нешта падобнае, I think it's that none of us has gotten very far. Гэта ў тым, што ніхто з нас вельмі далёка так і не трапіў. Волтер, 1952-2005. То бок ён памёр за 5 гадоў да смерці бабулі ўвогуле, якая там пражыла 100 год. Давайте яшчэ аглядзім перад тым, як пойдзем туды. Молі зразумела, яна натруціла з тымі чырвонымі ягадамі. Ну, тады так. Яна, атрута. Што цікава, яна працягвала яшчэ пісаць свой дзённік, аб жахах, што яна хутка памрэ. Я ведала, што яна хутка памрэ. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. Бывайце ўсе, я не магу паверыць у тое, што я тут быў на працягу 30 гадоў. У першы раз, калі я пачуў дрыжыкі, дрыгаценне, я не думаў, што я пражыву нават і тыдня. Які бок я павінен? Вось гэта. Але праз некалькі дзён гэта перайшло ў рутыну. Это тое, што трымала мяне ў сваім розуме. Мець распарадак, жыць толькі дзеля сённяшняга. Я заўсёды чакаў, што я памру заўтра. 1976 год. Але калі ты дастаткова будзеш доўга чакаць, ты прызвычаешся для чаго заўгодна. Так, дайце-ка я хутенька. Для 53 гадоў у яго доўгая барада, ён ніколі не галіўся, я думаю, з самага дзяцінства. Адкуль яго саўковы ключ, калі ён у Амерыцы? Сям'я ведала, Эдді як мінімум, то бок бабуля. Нават монстр з іншага боку дзверы пачаў адчувацца як нешта нармальнае. Амаль па-сяброўскі. А потым у адзін дзень ўсё проста кончылася. Што бы гэта ні было, яно знікла. Магчыма, яно стамілася чакаць. Магчыма, я проста стаміўся быць напужаным. Прайшоў тыдзень. Гэта быў тыдзень, самы доўгі за 30 гадоў. Я стаміўся чакаць. Мне патрэбна было пакінуць гэта месца. Пакуль я ўсё яшчэ мог. Я ведаю, што яно дзесьці там.
killed Barbara Чтобы не забила Барбару and Molly и Молли, and Calvin. і Кальвіна. Я хотів його смітницю увогуле. Maybe this is all a mistake, А чому усё гэта памылка? but I need to stop living the same day, even if it kills me. Але мне трэба спыніцца жыць аднім і тым жа днём, нават калі гэта мяне заб'е. Whatever's out there, Што бы там ні знаходзілася. I'm ready for it. Я жадаю, каб вы ведалі, што я гатовы дзеля Appreciate гэтага. all of it, especially the food. І я ўдзячны за ўсё, у асабістасці за ежу. I don't mind if I only have a year left, Я не супраць, калі ў мяне толькі год застаўся. or a month, Альбо месяц. or a single week. Альбо, можа, нават адзін тыдзень. I'd be happy. Я буду шчаслівы нават з адным днём. I can already imagine the sun on my face. Я магу толькі уявіць сабе сонейка на маім твары. Это дакладна не гумор, жарт, камедыя? Не, я Walter упомню, died не. when I was 6. I can't Волтер believe памёр, my mom калі мне never было told 6. me Я не he магу was паверыць, што маці ніколі мне не сказала, што не расказвала аб тым, што ён быў увесь час тут. Якая справа? Волтер быў траўмаваны забойствам, і ён усё сваё дзяцінства жыў на гісторыях гэтага самага праклёна сваёй сям'і, шчыра верыў у іх, і потым нехта альбо нешта, ну, нехта забіў Барбару, альбо нейкая жывёла, альбо штосьці. Карацей, ён сам не бачыў. Але ён быў у той момант, калі Барбару забівалі, і хутчэй за ўсё чуў, як яе забівалі. Вось. І атрымліваецца, што Волтер быў так напужаны гэтымі гісторыямі праклёнам, што ён паспрабаваў схавацца ад гэтага ўсяго. Хаваўся ў бункеры, які знаходзіцца пад домам. І пражыў тут у ім больш за 30 гадоў. 30 гадоў у бункеры жыў адным і тым жа. І ў выніку ўсё роўна, ну, ў выніку стаміўся чакаць і пужацца. Вітаю, Метэйгоры. Вітаю. Вось гэта таксама пытанне. У іх склепе быў цягніковы тунэль, гэта ўзровень фільму Нельсі Нільсена. У сэнсе ў склепе, яно ж нават не ў склепе. Яно проста пад домам, там дзесьці ў баку гара. Ну, яно ж на гары ўвогуле. Цягнік на воршу. Пры гэтым, як зразумела стала, што цягнікі так-то потым лінія стала закінутая ўвогуле амаль. Волтер да лініі ідзе, калі ласка, пакіньце сэнс. Не, ўсё ў парадку. Дзе ён столькі календароў узяў, яму ж спускала, яны ж ведалі, як мінімум бабуля ведала пра тое, што Волтер тут, яна зносіла яму прыпасы, з гэтага і пачаўся як бы наш спуск уніз да Волтера. Я ўпэўнена, што мая маці спрабавала абараніць мяне. Ён тут сабе невялічкі як краявід зрабіў. То бок сям'я ведала, што ў іх чалавек, яны ўсім кажуць, што ён знік, і кудысьці з'ехаў, але насамрэч ён увесь гэты час быў тут. Магчыма, яна баялася, што я скончу так же сама, як Волтер. Але калі яна мне ніколі не казала пра дзядзьку пад нашым домам, я мог толькі уявіць сабе, што яшчэ яна хавала. Я не жадаю зрабіць тыя ж самыя памылкі, якія зрабіла яна. І вось Волтер выбраўся тут, ён разбіў сцяну. Запахаваць штосьці, што ўсё яшчэ жыва. Зараз, калі толькі адзін з нас застаўся, альбо, магчыма, два. Я лічыла, што надышоў час для нас пачуць гісторыю самастойна.
found out what happened to everyone else. І даведацца, што здарылася з усімі астатнімі. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Але зараз я пачынаю клапаціцца наконт таго, што самі па сабе гісторыі могуць быць праблемай. Maybe we believed so much in a family curse. Магчыма, мы верылі ў праклён сям'і так моцна, то мы зрабілі яго сапраўдным. Вось у Уолтера яшчэ. Ну шлях ужо зараз увогуле закінуты вельмі даўно. Так. То ў яе тата, дай-ка пагляджу. Я не ўпэўнены, як чытаць. Санджай? Мне падаецца Санджай, калі я правільна разумею гэты ўвогуле малюнак. Я ўсё яшчэ не вельмі до канца ўпэўнены. Мне падаецца, Доўн гэта яе маці, і Санджай гэта вось яе тата атрымліваецца. І тры чалавека нарадзілася. Два хлопчыка і адна дзяўчынка. Льюіс, Мілтон і Эдит. Сэм быў раней, ён быў татам яшчэ яе маці. І ў іх было трое атрымліваецца. Грэгары, Гус і Дон. Калі я правільна зноў жа разумею гэта ўсё. I don't know if I should even be writing this. Я не ўпэўнена, што нават павінна пісаць гэта. Сядушкі павешаны на ўсіх дрэвах. Яшчэ. Maybe it'd be better if all this just died with me. Магчыма, было б лепей, каб гэта ўсё памёрла проста са мною. But I thought you should know about your family. Але я палічыла, што ты павінна ведаць наконт сваёй сям'і. And the history you're a part of. І гісторыя, частка якой ты з'яўляешся. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Але мне, калі шчыра, мне падаецца, ты адчуваеш сябе такім жа згубленым, як і я зараз. Я буду да яго, як бы казаць. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Я думаю, што людзі ў гэтых гісторыях верылі ў іх, як бы яно ні было. Лічуючы стан Эдит, не трэба ніякага праклёну, каб зразумець, чаму ў гэтых людзей нешта не тое з генетыкай. У сэнсе? Не зразумеў твой поінт. And when you look at the house, Калі ты паглядзіш на дом, на гэту гісторыю о фантазіі і настойлівасці, ўсё гэта падаецца магчымым. Не, пачакай. Там же, я спадзяюся, не гаворка пра спойлеры. Гэта самае. Наконт генетыкі, я ўвогуле скажу, што, я не пра генетыку, увогуле пра сям'ю. Маё меркаванне, што любы нават, не ведаю, падсяліць у іх у сям'ю любога іншага чалавека,
і вырасціць яго на гісторыях праклёна і смерці, і невялічкі такі культ смерці ўсёй сям'і, і поўную паўненасць у праклёне, і абсалютна дзіўная як бы пабудову дома, любы чалавек, можа быць, успрымаў бы гэта ўсё, ну, зусім па-іншаму. Мне падаецца, гэта працуе неважна, хто ты і кім ты нарадзіўся, і мне падаецца, мы настолькі былі у асяроддзі смерці, настолькі доўга, што мы ўжо прызвычаіліся да яе. Ну, вось, нават і я пункту ў гэтым. Якая сям'я яшчэ скончывае пабудову кладбішча да таго, як пачынае будаваць свой дом? Яны багатыя. Адкуль іх грошы? Мне непрыемна гэта прызнаць, але давайте-ка зараз яна пачне. Адкуль іх грошы на ўтрыманне такога дому? Яны багатыя. Ну, яны... Ты бачыла? У іх былі грошы у 10 1900 нейкім, каб перавесці цэлы нахрен дом да Амерыкі. Я думаю, у іх проста ёсць грошы. Pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. Магчыма, гэтае самае кладбішча для жывёлак яшчэ больш непрыемнае, чым для людзей. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Так, гербілс. Мне вось цікава ўсё, што такое гербілс. Гэта можа гэтае самае. Так, ну хамячкі, карацей. Ну і ж такое. Буду хамячкамі назваць. Мянушкі жывёл. Не, гербілс. Гэта не гэта тып жывёлы. 3 гербілса, то бок, ну, 3 хамячка. І, каб вы разумелі, дорпі малодшы, бёрпі, чорпі, форпі, лорпі, зорпі. Яны настолькі проста... Вось яшчэ. Крістофер, Шэдоу, Шатсі, Олівер, Боб. Гэта жывёлкі іх. Коко, Зоі, Чарлі, Такер, Дейзі, Люсі. І там нават сцёртыя ўжо ўвогуле могілкі. То бок, ну, гэта іх жывёлкі. Яны кладбішча сваіх, могілкі сваіх жывёлак зрабілі, Бейлі. Свен пабудаваў дом. Але Эдді зрабіла кладбішча. Барбара Фінч, зорка. Волтер Фінч. О, пригоженька як. О, кайфы які, а? Волтер, до речі, гэта якраз таки той, хто просидів, ну, у печори своєї, отрымлівається, і ось он. Едді Фінч. І Свен, який побудував дом. Кальвін Фінч, гэта той, хто упав на орелях. Молі Фінч, каточок з крилами. Яны жили ля мора і думали кожен день про смерть, так? Это повністю підсумовує ідею всю сім'ї. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Для Еді минуле ніколи не дійшло, і ось отрымлівається. Іх старий дом затонув, коли яны перевозили його сюди. She could see it poking out of the water at low tide. Я могла побачити його, з'являючися з-під води, коли, ну, сиходило море. Edie said she dreamed about the old house every night. Еді сказала, що вона марила об старому домі кожен день. Кожну ніч. Edie's side was always easier for me to understand. Зрозуміти Еді мені завжди було значно простіше. But the older I get, the more Але чим старіше я становилася,
я ўсё больш пачала разумець, адкуль, ну, узялося гэта ў маці. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. І тата быў даволі суровы, але гэта недастаткова было, каб абараніць яе братоў. І яна проста спрабавала зрабіць гэта лепей. Зараз у меня тут катушак прыйшоў. Нешта таксама зацікавіўся. У нас тут адбываецца. Калі столькі намагільнікаў вымушана зробішся крэатыўным з іх вытворчасцю, бо яны таму зрабіліся вядомымі каменначосамі. Так, Сэм, Газ, Фінч. Сэм, Газ і Грегорі Фінч. Калі яны памерлі? 77, 83 і 82. She lost two of her brothers, just like I did. Яна згубіла двох сваіх братоў, так же само, як і я. Я розумію, чому яна спробувала оборонити нас. Мілтон Фінч. We never found Milton's body, so my Ми ніколи не mom знайшли insisted тіло we put it Мілтона. on a monument, not a tombstone. Маті настойлювала, каб ми поставили монумент, а не надмогильний камінь. Льюіс Фінч. І Санджей Кумар. Ось Санджей був якраз таки частка сям'ї, з'являється. Ну, ось не по типу частка сям'ї, не Фінчі. There's so many things I wish I could ask my mom now. Так, шмат речей, які я б ожидав спитати з моєї маті. For me to come back someday. Мне падаецца, моя маці гэтага і жадала, каб я вярнулася калі-небудзь і зразумела ўсё самастойна. Ну, ведаеце, калі табе кажуць пра праклён сямейства, є ваша рэакцыя. Ну, вось. Ты такі, ну, праклён, праклён. Прыдумаюць сабе. А потом ўжо не можа на гэта чалавек паскардзіцца. But looking back on it now, Але гледзячы на гэта зараз, if she told me there was going to be so much climbing, калі б яна сказала мне, што мне прыйдзецца так шмат караскацца, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. я бы ніколі не прыйшла, калі я ўжо на 22-м тыдні беременнасці. Цяжарнасці, выбачаюся. Так, зараз, калі ўжо слон у пакоі, гэта самае. Эдит Фінч зараз цяжарная і піша сваю гісторыю вось гэтую і аповед. Яна піша для свайго дзіця. У гэтым як бы сэнс, дзеля чаго яна сюды адправілася. Ну, не да канца зразумела, навошта. Вось. Але яна жадала перадаць, скажем так, гісторыю сваёй сям'і далей. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Я ніколі не сустрэлася з дзедам Сэмом, але мне падаецца, ён і мая маці мелі шмат агульнага. Праклён, не праклён, вы бачылі, колькі грошай? Таксама можа быць матывацыяй. Чую бэйбік ты пад праклёнам. Ну вось, скажем так, ну, яна вырашыла ўсё ж такі пакінуць гэта. They were both pretty intense. Яны былі абодва даволі настойлівымі. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Сам правёў сваё жыццё робячы здымкі, але ён быў вельмі неспакойны перад камерай. Быццам бы мы ўсе хаваліся чагосьці. Вось он сам. Dawn,
I promise. You'll never forget this weekend. Дон, я обіцяю, ти ніколи не забудеш These memories гэты are gonna вікенд. last a lifetime. Блін. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Гэта Сэм, атрымліваецца, мы зараз гуляем за Сэма, бацьку Дон, то бок маці Эдит. І калі вы глядзіце на дрэва, то вось там вось Сэм трошкі ўнізе атрымліваецца. Да, так. Shouldn't we be leaving? Just want to get a shot of you, Dawn, then we can take off. I'm over here, Dad. А як мені розгорнуться? Як я можу Get розгорнутися? a shot of you, Dawn, then we can hit the road. А, усе зрозумів. What? Ось. Ось, яе маця зараз. Можна наближати, я не зрозумів. Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. А, зараз так розумію, якраз таки за кого? За її матір робимо фотодумки. Aw. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Definitely should not have drunk all that coffee. Hey! That's a keeper. Hold still while I take a picture of you. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dawn. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Dawn, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Я і тато вельми напружений, такі, по типу, тобі потрібні гэты навыки, каб выжыць, і, ну, тренірую, ну, такі. Якби насамрэч не такі суворі, як там описувалося. Man, that was a great trip. Ось, і тата у выніку, яна спрабуе проста адпачыць, а ён напружана успрымае гэта ўсё літаральна як курс выжывання. Dawn, don't you think you could find something more interesting to photograph? I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time. Give me a minute to check the map. Dad! Good eyes, Dawn. А ось серії, на якого я не Before you take the збираюсь shot, перевати. get a picture of me. І знову фотоздимок іде у руки тати. Just breathe. Turn off your imagination. Focus on your target. А де воно там його целить? А куди ти стріляєш? Там же нікого нема. М? Let me get behind you. А, нам просто... Може, з того ракурсу не бачно. Have to do this? Dawn, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Я літерально я тренирую такі... Коли ти ожидаєш вижити, тобі потрібно, ну, Now keep yourself squared up. бути моцною. Elbows down, like we practiced. Whenever you're ready. Great shot, Dawn. I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay? О, пардон. Я поставив эту камеру. Sorry, Dawn. Just gotta reset the timer. Я там плачу. Dad,
It's twitching. I think That's it's totally so- normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about. Dad! Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. З усіх гэтых гісторый, гэта та, якую я ждал бы больш за ўсё, каб маці мне распавяла. Ось, атрымліваецца, яе маці вырасла у... Instead ну, of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. замест таго, каб хавацца ад смерці, выглядала так, быццам бы смерць і адправіўся, каб знайсці яе. Гэта самае. І атрымліваецца, як бы яе маці вырасла у... Ну, сама не вельмі сур'ёзна ўспрымала ўсё гэта і, ну, проста вольна да гэтага ставілася. А потым яе тата памёр на яе вачах і у той жа момант, калі у іх былі вельмі добрыя адносіны. І ў выніку яна спрабавала бараніць сваіх жа дзяцей ад праклёна, які ёсць у іх сям'і. У выніку ўсё ператварылася, новы віток ўсёй гэтай драмы ў сям'е. Заслуговуе, ну так, я за Алені таксама там гэта самае заўзяў. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Пасля таго, як памёр Сэм, моя маць і Эдзі сталі вельмі блізкія. Яны абедзве згубілі шмат. Finch Control. У іх яшчэ ёсць традыцыя перадаваць прозвішча нават па машынай лініі. Бабуля і маці ж Эдыт прыроджаныя Фінчы. Яны перадаюць, гледзячы на ўсё, яны перадаюць імя Фінчай не ў залежнасці. Ну, па тыпу, па любой лініі. Просто, ну, Фінч і Фінч. Таму так тэхнічна іх атрымліваецца так шмат. Таму што там, ну, рэальна, яны проста пакідаюць гэта сямейнае імя. Грегорі. 1976-1977. Контракт на divorce. Карцей на... Блин, калі брак разбіваецца, калі разыходзяцца. Развод, вось мне ўвогуле слово улетело з головы. Так. Ну, пакуль не памёр, то і Фінч. Ну, прыкладна такая логіка. Не, насамрэч, па тыпу, калі паглядзець, то дзеці заўсёды атрымліваюць імя Фінчай. Каму? Сэму Фінчу. Жонка Кей Карлайл. Дзе яна ёсць? Кэл Карлайл. А, ну вось і лісточак ёсць. Бачыце, там атрымліваецца Сэм і Кей. І вось ён памёр, і... А, не, гэта яшчэ яны разышліся да таго, як ён памёр, атрымліваецца. Остров Орка. Бла-бла-бла. А чаму? Ну, карацей, жонка ажадала гэта зрабіць. Dear Kay. Дорогая Кей. The way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Памятаеш, як Грегорі заўсёды смяяўся з чагосьці, быццам, калі ён быў у адзінку, быццам бы ён бачыў штосьці, што толькі ён можа пабачыць. I think he saw things the rest of us don't. Мне падаецца, што ён бачыў рэчы, тыя рэчы, якія толькі ён і бачыў.
наконт прэміі Дарвіна, ну глядзіце, я кажу, вельмі важны фактар у гэтым, калі вы жывеце ў такім кульце смерці, вы вельмі неяк неасцярожна ставіцеся да смерці, разумееце? Я пра гэты пункт вельмі сказаць хачу. Таму як бы прэмію Дарвіна, ну вы вельмі любы чалавек будзе, калі будзе жыць у такім становішчы, ён будзе не паважаць гэта, нейкую небяспеку. Ось. І гэта не такая дзіўная нейкая рэч, гэта нешта незвычайнае. Можна за жабку погуляць. Gregory, it's time to... Hold on, sweetie. Hello? Мне что-то телефоновали. Это вот как раз таки жонка. Там я же казал тебе, я не ожидаю с тобой размовлять зараз. Я все думаю, что он бачил. А, я могу скакать? Вау. Як виглядав його сусвіт? Він так мені нагадував Кальвіна. А завсюди у своєму уявленні. Щоб він там не бачив. І він докладно був щасливий. Ну, яно робила його щасливим. О, справа я ще літерки можу. Я можу літерки позбивати? Так, я можу. Я розумію, як дурно гэта гучыць. Што я клапаціўся за тое, што дзіцё можа быць занадта шчаслівым. Але я адчуваў, як ён трохі ўплывае. Я ведаю, што ты зрабіла ўсё тое, што магла. Магчыма, калі б я не патэлефанаваў у той вечар. Чакай, не ждаю, каб Грегорі чуў гэта. Як бы я хацеў, каб ён нам сказаў пра той сусвет, які ён бачыў. Тут ёсць так шмат таго, чаго я не разумею наконт Грегорі. Наконт усяго. Але я ведаю, што тое, што здарылася, ты ў гэтым не павінна.
I'm sure he's happy. Я упевнений, що він щасливий. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Колькі яму, ці небяспечна такога малога ў ваннай пакідаць? Небяспечна, асабісці, калі ты адыходзіш ад ваннай, але справа ў тым, што якраз такі яна не жадала пакідаць яго, яна не збіралася, проста яна была вельмі раздражнёная, і ёй тэлефанаваў Сэм. І яна ў выніку адышла, і, ну, што магло бы здарыцца за той час, пакуль яе не будзе там пару хвілінак? Разумееце? Так. Падабаецца, што гульня ў розныя вымярэнні пераходзіць з 3D ў 2D, дагэтуль, падаецца, ніхто так разнастайных гісторый не распавядаў. Яна вельмі, ну, як расказаная гісторыя, гэта ў любым выпадку вельмі крута. То бок у цябе як бы міні-гульні, і ў той жа момант у цябе гісторыя. Там ёсць, ну, вельмі ачмуральны момант. Я думаю, што мы нават сёння па адчуваннях, ну, па хуткасці, як мы праходзім, хутчэй за ўсё мы сёння ўсё і пройдзем. Вось. Але ёсць там вельмі адзін ачмурэннейшы момант на кансервнай фабрыцы, там адзін, як яго, Льюіс, вось, ён працаваў на кансервнай фабрыцы, там нават, это не спойлер, там, што ў пачатку гульні пра гэта гаворыцца. Вось, і атрымліваецца, вось, якраз такі, там мне больш за ўсё падабаецца, вельмі крута. Вельмі крута, адначасовы, вельмі круты геймплей. Ну, як бы, як гісторыя распавядаецца. Небяспечна гэта Фінча. Я пра тое, што для мяне гісторыя, ў прынцыпе, рэальная. Ну, по типу, я не здзіўлюся, такое можа быць. Людзі бываюць значна больш дзіўнымі у рэальным жыцці. Фінчы адэкваты ў параўнанні з вялікай колькасцю часткі чалавецтва. Ну, по типу, на мой погляд, абсалютна адэкватнае дзеянне, абсалютна нармальна для такога дзіўнага сямейства. На мой погляд, нічога такога. Ось, дарэчы, гэта быў яшчэ 1976-1977, каб вы разумелі, яшчэ кантэкст трошкі гадоў. У такім вось дзіўным сямействе, якое не глядзіць шмат кіно і гэтыя самыя... Не, ну кіно яны глядзелі, таму што Моллі... Не Моллі, дзе там Барбара, як мінімум, у гэтым была. Ось, але, ну, нічога дзіўнага. Не бачу нічога дзіўнага, такога надзвычайнага таго, што ў іх у сям'і адбываецца, чаго не магло бы адбыцца насамрэч. Просто дзіўна, што ўсё гэта здарылася ў адной сям'е. Вось гэта для мяне дзіўна. Так. Пакінуць гадавала ў ваннай і ў божах на пракляну. Ну так, і зноў жа, я кажу, у іх ёсць культ смерці, пэўны, у сям'і. І яны неяк не вельмі асцярожныя на гэты конт. Ось, зараз працягнем далей. Ось, Рафа Грегорі. У Дон няма свайго, ну, яе ложак чысты адзіны, але Дон далей працягнула. Ну, яна... У Дон памёрла два браты, вось Грегорі і Гус, і атрымліваецца, яна з'ехала з гэтага пакою. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... Я не магу паверыць у тое, што моя маці магла пісаць вершы, але вось. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Паэма для Гуса, які заўсёды лічыў, што вяселле гэта дрэнная ідэя. Блин, я не буду вершыкі перакладаць, тым больш і удала. Ну, карцей, вяселля. А мы тут будем глядзець і геймплей. Мы будем за... Як там, кайт. Забыўся. Лётаем. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we
We don't need a stepmom, were the words that I now remember. pronounce you husband and wife. Там была, ну, атрымліваецца, у самай Кей былі дзеці, Грэгорі памёр, яны развяліся. І потым была яны, ну, было вяселле, і яны, ну, іх могла з'явіцца як прыёмная маці. Вось, ну, як убачылі на дрэве няма нікога ад гэтай прыёмнай маці, нават яе імя не ўзгадваецца. Яны яшчэ не бачылі пункт прызначэння. Дарэчы, заўсёды хацеў пагуляць, ну, ёсць адна гуня мне ў лонглісце, забыўся як называецца, але сэнс такі, што вы гуляеце ў пункт прызначэння, вы гуляеце за смерць, вы падстройваеце смерць. І яна неяк, ну, яна такая па-тыпу піксельная, пазітыўная, як бы гэта не гучала, вось, але ваш сэнс зарабіць вось набор дзеянняў, які прывядзе да смерці кагосьці. Паветраны змей, дзякую вялікі. Мне просто вылетела назва з головы. Так, пачакайце, куды мне яго весці. Яшчэ, можа, левей. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Але Гас паказаў у таце сярэдні палец, калі ён паклікаў яго на фота. Карацей, у чым гісторыя? Гас вельмі ў гэты момант злуецца на тату, на бацькоў, і не жадаюць, яны разам з Дон не вельмі добра ставіліся да новай маці сваёй, скажем так, якую ён сам прывёў у сям'ю. Вось, і Ганс вельмі разлаваны быў і не пагадзіўся зрабіць агульнае фота. But all the humans did that day was go inside the tent. Усе пайшлі ў тент, а Брус не пайшоў. Rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, "Make the music louder." І вось зноў жа тата, які ўспрымаў вельмі спакойна ставіўся да смерці, такі не баяўся яе, паказушна не баяўся яе. Ён адмовіўся гэты самы, ну, спыняць вяселля. Ён такі проста сказаў, зрабіце музыку мацней і забейце. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Яго забіла сарваным тентам, пакуль ён пускаў змея на вуліцы. Я адмаўляўся ісці з усімі. She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Маці казала мне, што калі б я нарадзілася бы хлопчыкам, яны бы назвалі мяне Гасам. Я магу туды наверх? Я памятаю, што тут наверх можна забрацца, или як? Можа, звонку неяк? Павінны быць нейкі шлях туды, я 100% упэўнены. Дарэчы, тата Сэм іх літаральна трымаў як у арміі. То бок, ну, па-першае, знешні выгляд пакоя, а па-другое, у іх расклад, іх руціна, ну, лазаць уверх, низ, карацей, ўсё гэта, ўсё па хвілінах распісана. Дзень. План эвакуацыі з дому, вось такое, каб вы разумелі іх. Не самы звычайны пакой, так? Ну, і іх усе пакой незвычайны, але гэта надзвычайна незвычайна. Так. А, вось лесіца. Нарэшце знайшоў.
А, і ось, замест звычайнай лесвіцы нейкай наверх, глядзіце, што тут, блін. Калдром невялічка. My mom moved up to the loft after her brothers died. Моя мать переехала у лофт, At the time, пасля, it калі was as брат far памёр. away as she could get. Гэта было максімальна далёка, куды яна магла забрацца пасля гэтага. Біблія. Вось, Дон і Санджай, то бок атрымліваецца маці і тата Эдит Фінч. Індія, дзе розныя гэтыя самыя, як яны... Словы. Карацей, дапамога проста, ну, па сусвету. Вось такое. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it Рэлігію helped моя her a маці lot таксама ніколі afterwards. не гаворыла. Але мне падаецца, гэта дапамагло ёй вельмі моцна пасля таго, як памёр тата. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad. Яна дапамагала будаваць будынкі летам у Калькуце, там, дзе яна сустрэла майго тату. О, не, толькі зноў інтэрнэта няма. Што за халера? Ладно. Окей, чакаю. Для тых, хто на запісе глядзіць, зноў адключыўся інтэрнэт. Запіс та ўсё яшчэ ідзе, але адваліўся ён адваліўся цалкам. То бок, я не разумею, чым пракалдас. Можа быць, я ведаю, чым праблема. Сёння з раніцы прыходзілі правяраць электрычнасць і вырубалі ўсё, можа быць, трэба перазгрузіць роутер нармальна. Вось, але я не ўпэўнены, можа быць, і не ў гэтым праблема. У любом выпадку зараз контент для тых, карце, рассказываю контент для тых, хто глядзіць на запісы, вам пасхалачкі на стрыме гэтага не будзе. Нават на твічы не будзе. Ось, чакаем, пакуль запусціцца зноў. Ён не павінен, калі ён так же сама, як у папярэдні раз, то яго не будзе ўсяго там пару хвілін, ну, можа, хвілінку ад сілы. Ось, я перазапушчу стрым. Давайте пакуль, ну так, інтэрнэта ж няма, як я пагляджу. Я нешта паглядзець жадаў. Давайте так, на запись яшчэ, чтобы вам распавесці такую чмуральную гісторыю. Не ведаю, пра катоў магу распавесці. Гэта самае, у мяне... Мы пераводзім зараз, ну, гэта я ўжо расказваў пэўны момант на стрымах, але было такое. Перавялі катоў да натуральнай, ну, гэта корма. То бок, атрымліваецца гэта, ну, ёсць як бы сухі корм, калі вы ведаеце, то ўжо ведаеце, я вам нічога нового не распавяду, але ёсць, можна карміць катоў рознымі спосабамі. Вы можете сухі корм і набываць, які звычайна ў асноўным людзі і набываюць, сухія такія калдырыкі. Вось. Потым вы можете набываць кансервы, ну, як бы гэта плюс-мінус такі, скажам так, значна лепей, чым сухі корм, але, ну, як бы цэнім трошкі больш вазні, скажам так. І ёсць, у нас матывацыя ў тым, што у нас у нашай котачкі, у Фрэі, у яе праблемы з вантробамі, ну, то бок у яе ёсць аўтаімуннае захворванне. О, так, інтэрнэт з'явіўся ўжо на ноутбуке, з якога я чытаю чат. Так, давайте-ка я перазапушу сабе ноутбук, пакуль там чату адпішусь. Так. Вы кажаце, праклёна няма. Вось вам праклёна Эдита Фінча. Вось. У асноўнага кампа, з якога стрымлю, ён чамусьці пазней падключаецца. Ну, дам яму яго трошкі час. Вось, і карце мы перавялі натуральны корм, бо трэба сачыць за яе, за яе дыетай. Зараз будзе інтэрнэт. О, інтэрнэт уже з'яўляецца. Добра, зараз перазапускаю стрым. Так. Правяраю.
Ідзе не ідзе. Адпраўляецца. Мне падаецца, пайшло. Twitch ажыў. Так, ёсць Twitch. Не до конца у мяне яшчэ не ўсё нармальна паказваецца, але ўжо паляцела. А вы кажаце, што няма праклёнаў у Эдіта Фінча, а? Ось он. Надзвычайныя рэчы адбываюцца. Дык вось, вяртаючыся, я зараз на гэта самае пасхалачку пакідаў для тых, хто будзе глядзець у запісе. Вось, да раскажу ўжо. Карацей, перавялі котачку на натуральны корм, і зараз ёй падаецца, ну, нармальна, яшчэ пакуль там проста справа ў тым, што нельга хутка пераводзіць, трэба пакрыху дадаваць, мы ж спрабуем зразумець, у чым канкрэтна ўвогуле ўплывае, таму вельмі строгая дыета і вельмі сочым. І атрымліваецца, зараз ужо там, мне падаецца, ўсё ўвогуле, усе дадаткі, якія б неабходныя, дадаліся ўжо, магу памыляцца. Вось, і можна будзе паспрабаваць ёй знізіць колькасць стэроідаў, якія мы ёй даем. Вось, можа быць, у нас котачка будзе ўжо без лекаў, кожнадзённых лекаў жыць. Это можа быць вельмі файна. Так. Добра, ну так, адзін ужо памёр. У нас цэлая, глядзіце, стрыму увогуле зараз, колькі стрым, я не магу сказаць нават, 2 гадзіны з паловай, так? І атрымліваецца, ён памёр 2 разы. Ніколі такога не было. Ну, увогуле, вельмі рэдка ў мяне інтэрнэт адвальваецца. Так, добра. Яна, Дон, то бок маці Эдіт, яна якраз такі, атрымліваецца, будавала дамы ў Калькутце, і там сустрэла, пазнаёмілася з будучым татам, як бы, Эдіт. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Там атрымала працу і вучыла ангельскай. Lewis was born a year later. Льюіс нарадзіўся на год пазней. Вось мы над домом, мы ўжо ідзем у... Як вы бачыце, дом надзвычайны. Ну, ён дабудаваны яшчэ, тут гіганцкае дрэва, часткова ён абапіраецца на гэтае дрэва, дабудаваны збоку, і мы... Як бы, чым далей мы ідзем, тым больш мы трапляем у, скажем так, больш новыя часткі гэтага дома. Вось, дарэчы, 100 з газет упаў. Это у нас якраз такі Мілтон, знікненне Мілтона. Яны так і не знайшлі цела Мілтона. Гэта быў каментар. Вось. When my dad died, I don't think mom knew where else to go. Калі памёр мой тата, я не ведаю, куды яшчэ магла пайсці моя маці. I'm sure Edie was happy to have her back. Я ўпэўнена, што Эдзі была шчасліва пабачыць яе зноў. Ну, вось розныя раслінкі. Адзначана яшчэ. And to see kids in the house again. І ёй было прыемна пабачыць зноў дзяцей у доме. Эдіт, Мілтон, Льюіс. Гэта яны, як дзеці, тут ты самыя вырошчвалі розныя. У Эдіт вось нейкія фігуркі нават яшчэ яна прычапіла да раслінак. І вось у Мілтона самы такі дзіўны. І у Льюіса, заўважце, банкі. Зараз гэтыя кансервныя банкі яшчэ будуць важныя. Ну і у Дон свая была. Яны тут вырошчвалі. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Дому патрэбна было стаць трошкі больш, але Эдзі да гэтага ўжо прызвычаілася. And for a while, things were good. І на некаторы час рэчы сталі пайшлі добра, нават амаль нармальна. У іх была свая адукацыя на даму. Гісторыя нашай сям'і, факт альбо вымысел. Але гэта было не назусім. Гісторыя Одзіна Фінча пра праклён у косках. Міф, гісторыя. Розныя кнігі на палічках. Розная тлумачная біялогія. Што цікава,
Нягледзячы на гэта самае, на рэлігійнасць маці, гэта самае. Навуковы падыход, ну, от, у скарочаным вельмі варыянце. Так, што у нас тут яшчэ? Edit з рознымі імёнамі. Хутчэй за ўсё, і бачыце, толькі два, я бачу толькі, ну, два месца для сядзення, то бок якое было належала Edit і Льюісу. Пры гэтым Мілтона няма. Мой апошні нябожчык з Фінчаў, ну, яно так. Ну, амаль. Зараз яно цяжарная. Пачаткам канца сталі 10-е народзіны Мілтона, калі Эдді дала яму свой замак. Мы можем туды яшчэ пайсці, але давайте пойдем до Мілтона. Так, пачакаць, у меня наушники зараз разведуцца. 1992 і дата канчатковай няма. Там ёсць такое, што ў іх знік, Мілтон проста знік, і маці ўсё яшчэ працягвала верыць у тое, што ён, ну, не памёр. На мой сціплы погляд, гульня мае наступную праблему. Зразумела, што сцэнарысты жадалі сказаць, але ім дакладна не хапіла досведу сказаць гэта. Відавочна, яны жадалі стварыць загадку, чаму ўсе сямейнікі. Не, па-моему, гэта ніколі не была загадка. Ну, па тыпу... Яны, як бы... Просто адзінае пытанне, якае ставіць гульня, гэта якраз такі адносіны паміж людзьмі. Ну, па тыпу, як людзі, ну, па-рознаму... гісторыю, скажем так, неўдалай сям'і, ну, якой просто не вельмі, скажем так, шчасціць, і яны паверылі ў сваё няшчасце. Вось пытанне няшчасця, хутчэй, мне падаецца, гэта ўвогуле цэнтр гульні. Відавочна, яны жадалі стварыць загадку, чаму ўсе сямейнікі паміраюць, але прычыны іх смерці выглядаюць невыпадкова. Яны выглядаюць, быццам у Фінчаў цалкам адсутнічаюць навыкі бацькоў. Калі б дачка атрунілася таму, што пераблытала лекі з атрунай, калі нехта, не заўважыўшы... Так, блин, мне вверх перасунулася чатка. Лекі з атрунай, калі нехта, не заўважыўшы, пакінуў арэшнік у ідэнтычнай бутэльцы, нешта такое. Ну, глядзі, вось тут якраз такі, гэта пытанне. Фінчы жывуць паасобку, таму што, скажем так, баяцца свайго праклёна. Гэта іх па тыпу, яны сабе магільны камень над сабой паставілі такі. З-за гэтага яны жывуць далёка ад астатніх, з-за гэтага ў іх недахоп адукацыі, з-за гэтага яны робяць памылкі. Па тыпу, каб вы разумелі, яны пакінулі чалавека, ну, да таго ж дзіцёнка пакінулі ў ваннай, гэта магло быць проста рэзультатам таго, што яны занадта, скажем так, ну, незнаёмыя, калі, ну, яны адарваныя ад супольства ў большасці сваёй, і маюць толькі нейкія проста дотык толькі да знешняга сусвету, толькі такі наўмысны, ну, такі вельмі адносны, то атрымліваецца, яны самі сабе ствараюць такую, і паставілі на сабой гэты надмагільны камень над сваёй сям'ёю, у выглядзе ўсяго гэтага дома, то і атрымліваецца, што яны маюць, скажем так, рэзультаты сваіх дзеянняў, і гэта не настолькі у іх адсутнічаюць навыкі бацькоўства. Магчыма, зноў жа, дзе яны іх вазьмуць? У іх навыкі бацькоўства, а звычайна у людзей навыкі бацькоўства бяруцца ад іх жа бацькоў у большасці сваёй. У іх сям'е і у лепшым выпадку яны трошкі падглядаюць у іншых, так, могуць нешта чамусьці навучыцца. Іх сям'я сама па сабе заўсёды. І вельмі, скажем так, закрытая ў сэнсе таго, што сям'я важней за ўсё астатняе, і яны выраслі ў гэтай становішчы. Так што тое, што адбываецца, гэта вельмі гучыць, ну, магчыма, вельмі лёгка. Ну, проста без праблемаў, на мой погляд. І калі б нехта рамонт рабіў, нешта недаробленым зрабіў. У такім доме, як ён быў зроблены, яго дакладна ёсць кавалкі дома, які не прадуманыя зусім. Ён выглядае... Ён прадуманы вельмі дзіўна, так скажам. Каб гэта хаця б часткова выглядала як чалавечае неўважнасць, а не глупства. Ты недаацэньваеш чалавечае глупства. Мой сціплы погляд і поўна абзац. Так.
У яе ўсе сіблінгі паміралі, яна ўпэўнена ў праклёне, а яна пакідае дзіця адное. Дык не ў яе папаміралі. Ну ладно, неважна. Маці Грэгары была не Фінч. Маці Грэгары была разлаваная, і зноў жа яе муж пэўны час ёй давайте парадак яшчэ. Так. Грэгары быў ужо трэцім дзіцём. Так, і яны разам былі як мінімум там 10-15 гадоў. Як вы думаеце, калі Кей далучылася да новай гэтай сям'і і доўга ў ёй жыла, як вы думаеце, ну яна гэтая сям'я на яе не паўплывала, так? Ну там быць больш асцярожнай, напрыклад, там альбо наадварот. Сэм жа быў яшчэ такім чэлам, які наадварот смерці не баяўся. Ён ішоў па тыпу небяспека, маё другое імя. І гэта не так дзіўна. Людзі, зараз антываксераў хапае. Людзі вакцыны не робяць. А вы кажаце, што тут нешта дзіўна. Тут ні халеры дзіўнага няма. Такі сціплы, што ажно не памяшчаецца ў чаце. Так, мне было нават складненька трошкі прачытаць гэта здаравеннае паведамленне. Я так думаю, што табе ў адно паведамленне нават не дазволіла, проста ліміт паведамлення прарывалася. Пасля таго, як Мілтон знік, адзіная рэч, якая засталася, гэта быў яго пакой поўны малюнкаў. Цікава, як у яго трапіць. Я нешта не памятаю. Акенца нейкая проста. Ну вось акенца просто так. Зараз поўнасцю па колу абыдзем. Так. Там тупик. Я чамусьці памятаю, што гэта адзінае месца, дзе я трошкі падзахрас з гэтым самым, з пакоем Мілтона. Не памятаю чаму. А астатняе проста па тыпу гісторыя расказваецца, і я вось канкрэтна з гэтым, з Мілтонам чамусьці глядзеў малюнкі яго. Розная архітэктура. І дзверы з жоўтай фарбай. Розныя малюнкі ён дадаў яшчэ. Гэта лісты? Не, гэта лісты пра літаральна раслінкі. Так. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Мілтон Фінч у магічнай Paintbrush. Ну, як яно? Пензлік. Так. Кайфы. Нарэчы, я магу спыніцца. Ну, каб вы разумелі, гэта геймплей. Я намаляваў дзверы і знік. А мне было 4, калі знік Мілтон. І гэта ўсё. Няўжо? Мне падаецца, з Мілтонам жа таксама невядома, чаму куды ён падзеўся. Маці згубіла месяцы ў пошуках майго брата. Я не дачытаў. Глядзіце, якая справа. Мне падаецца... Там жа больш следаў жоўтай фарбы на версе няма, так? Просто яна ўжо намалявала яе партрэт, а звычайна намалюю партрэт тады, калі ўжо ведае, што адбылося, так? Жоўтая фарба, гэта наадварот ён патыпу спусціўся, альбо наадварот ён сюды падняўся. То есть это жоўтая фарба засталася, яна чамусьці яшчэ на стале. І
І без жовтої фарби не бачно. Атрымліваецца проста, можа быць, у Мілтона быў такі перформанс, па тыпу знікнуць, намаляваць вось гэтую гісторыю яго знікнення і знікнуць. Ну, такі вось цікавы перформанс увесь. Так, чараўны пэндзлік, так, ён. А раптам Мілтон збег з гэтага дурдому і жыве нармальнае жыццё. Такое магчыма, але не выглядае так, што гэта так адбылося. Я не па выглядзе яму тут падабалася. Я калі глядзеў ангельскамоўнага стрымера, які гэта стрыміў, нехта ў чаце пісаў, што гэта адсылка на папярэднюю гульню студыі. Добра, я не ведаю. Ну, я не ведаў, што ў іх увогуле іншая гульня была. Я нават не памятаю, што за стваральнікі. Мілтон сышоў у іншую гульню гэтых распрацоўшчыкаў. Ага, окей. Окей, добра, цікава. Тады зразумела. Я не ведаю чаму. Можа быць, я насамрэч недоўга тыркаўся з пакоем Мілтона, можа быць, я проста доўга спрабаваў зразумець, куды ён падзеўся. А то у нас быццам бы гісторыя не скончана з ім. Маці вінаваціла Эдді, але мне падаецца, што Эдді... Так, пачакайце. Але мне падаецца, што... Гэта вінавачыла ў гэтым самую сябе? Льюіс сам сябе, так. Пасля таго, як ён скончыў школу, ён усё больш і больш часу праводзіў у сваім пакоі да таго моманту, пакуль маці не знайшла для яго працу на фабрыцы з кансервамі. Давайте зазернем. Льюис, 88-2060. Усе казалі мне трымацца як мага далей ад пакоя Льюіса. Ну, акрамя самого Льюіса. Ну, дарэчы, як вы разумееце, мы ўсе пакоі агледзелі. Адзінае, што мы не паглядзелі, гэта вось той домік наверсе. І, як вы разумееце, гэта павінны быць пакой самой Эдіт. Зараз мы да Льюіса пролезем. Гэта будзе зараз самы круты паўнамы позірк моманту гульні. Ну, вось з міні-гульнёй. Пакой Льюіса пах вельмі знаёма. Гэтая частка яго ўсё яшчэ працягвала жыць. Ну, наконт наркаманаў, так? У сям'і яны не ўсе наркаманы. У іх адзіны толькі чэл-наркаман. Lewis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Льюіс, мы з Льюісам шмат часу бавілі ў гульнях, але ён на здзіўленне быў вельмі дрэнны ў іх, ён часта паміраў. У яго былі праблемы з канцэнтрацыяй, ён быў трошкі аўтыст. Ну, калі што. Я вам зараз скажу гэта. He was so proud of being Indian. I think for him it was a way to be something other than just a Finch. Ён так ганарыўся тым, што ён індыец, гэта быў яго, магчыма, гэта была яго магчымасцю быць кімсьці яшчэ, акрамя як Фінчам. Што за дыплом? Ён скончыў гэта самае універсітэт, я так разумею, увогуле. Ну, я ж сказаў, што ён скончыў школу, насамрэч не. Градуэйт, гэта звычайна... Ну, можна скончыць школу, але па выглядзе вось гэтай штукі гэта універсітэт. Дон Фінч. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Зараз. Ну, там тлумачэнне ад псіхолага наконт таго, што здарылася з Льюісам. На сцяне вісіць, на жаль, не паглядзеў. Так.
Ён працаваў на кансервнай фабрыцы. He kept working at the cannery, but he withdrew part of himself. Каб вы разумелі, ну, геймплей. In our sessions, I saw the same behavior. І ў гэты момант псіхолог распавядае, што назірала яна за ім. Зараз я... Я магу ўсё ж такі. Карацей, ну, я рукой як бы гуляю, злева яшчэ будзе геймплей паралельны, так? Псіхіатр заўважыла, што яго розум... Ён заўважыў манатоннасць сваёй працы на фабрыцы, і яго розум пачаў трошкі, і вось далей яна будзе расказваць. Ну, хадзіць, типу, блукаць. Ён не мог сканцэнтравацца, як бы, скажем так, не сачыць за асяроддзем. Каб вы разумелі, мне зараз 2 геймплея. Я паспытала яго патлумачыць гэта. Ён сказаў, што ён пачаў з маленькага. Уяўляў сабе лабірынт. У якім ён блукаў. А потым нешта пачало рухацца, кажаны. І рапусы. І рэчы, у якіх не было імёнаў. Ён ведаў, што гэта ўсё ў яго галаве. Але ўспрымаў ён гэта вельмі сур'ёзна. Я спадзявалася, што ён знойдзе сябе. Але ён знайшоў штосьці больш. Каб разумелі, я ўсё яшчэ раблю па тыпу манатонную працу, абсалютна аднолькавую манатонную працу на фабрыцы. Чым круты гэты момант? Літаральна паказваецца, як яму манатонная, абсалютна аднолькавая праца, і вы геймплей на гэта адчуваеце, таму што вы робіце адно і тое ж, паўтараеце, і потым вы нават не заўважаеце гэтую рыбу, якую вы, ну, вось, выконваеце адно і тое ж дзеянне правай рукою, а левай рукою вы як бы працягваеце кантраляваць вось гэтую штуку. Таму гэта ачмурэннейшы спосаб апавядання на некалькіх узроўнях, на мой погляд. Я не могу пройти просто так, а? Не могу. У іншы бок треба. Далей просто сюди. Я пачала клапаціцца на конт яго тады. Гэта самае, марыць на яву на фабрыцы. Я размаўляла з яго босам. Але ён сказаў, што Льюіс стаў ідэальным працаўніком. Метадычны, неспынны, сфокусаваны. Быццам бы новы Льюіс. Так што я дала яму працягнуць. Я нават падтрымлівала яго. Спачатку гэта выглядала вельмі шматабяцальна. Ён сказаў, што ён знайшоў новага сябра. Вось там сабака. На баку горада, на краю горада, які ён назваў Льюістопіяй. Ён пабудаваў гэты горад павольна, цагліна за цаглінай. Потым ён зрабіў музыкантаў. Каб яны гралі для яго песні. Ён пачаў гаварыць, каб пачаць гурток. Ну, ён пачаў абмяркоўваць наконт таго, каб пачаць гурток. Ён заўсёды нешта напяваў. З кожным днём яго фантазіі зрабіліся мацней. Ён больш не размаўляў на фабрыцы. Але працаваў ён вельмі надзейна. І ў адзін дзень ён зразумеў,
the cheering crowds. Усе групы, весь народ, які падтрымліваў яго, нават камяні пад яго нагамі, Were all in his imagination, было ўсё ў яго so ўяўленні. he could do whatever he wished. Так што ён мог рабіць усё, чаго ён толькі пажадае. He held an election for mayor, Ён правёў выбары мэра and he won. і перамог. They begged him to stay, but his Яны mind малілі, was каб ён already застаўся, але яго розум працягваў далей. It became a game for him. Для яго гэта стала гульнёй. He'd conquer a city, then immediately push on. Ён заваёўваў горад і потым працягваў далей. New Louisville, Новы Льюісвіль. St. Louis. Сейнт-Льюіс. He started drifting away from our reality. Ён пачаў уплываць ад нашай рэальнасці. Minneapolis. Мінеаполіс. Until one day he forgot to go home from the cannery. У адзін дзень ён нават забыўся пайсці дамой з Even as his фабрыкі. mother pleaded with him, part of Lewis kept Нават saying, калі маці прыйшла пытаць яго, ён працягваў плаваць. In Lewisburg, he heard rumors of a У Льюісбурге ён пачуў чуткі наконт прыгожай каралевы. handsome queen. The queen was on her own quest for Каралева шукала штосьці, як это, вясёлкі альбо жудасных змей. Давайте жудасных змей няхай будзе. sinister serpents. He Oops. followed the sound of her Ён пайшоў на гук яе срэбранай электрычнай сітары, чтобы гэта не было. electric sitar. His chase led him to a golden palace. Гэта east прывяло of the яго ў sun and залаты west. палац на ўсходзе ад сонца і на захад ад месяца. Even then, his logic remained sound. І нават тады яго логіка ўсё яшчэ была гучала нармальна. He knew the world was all in his imagination. Ён ведаў, што ўвесь сусвет у яго ўяўленні. But he was so proud of having created it. Але ён так ганарыўся тым, што стварыў яго. In his own eyes, he'd become something У яго greater. ўяўленні ён стаў нечым большым, чым кароль. For someone who'd never known success in the real world, I А think для it таго, was хто ніколі overwhelming. не сустракаў поспехаў у рэальным сусвеце, мне падаецца, гэта было It struck занадта. him that the real Lewis was not the one chopping salmon. І потым ён падумаў, што гэта не рэальны Льюіс, які працаваў на фабрыцы, але той, хто падымаўся па лесвіцы залатога палацу. My imagination is as real as my body. he told Маё me. ўяўленне такое ж рэальнае, як і маё цела, сказаў ён мне. It was hard to argue with him. І было складана як это, не пагадзіцца з ім. Вось яго нават месца на фабрыцы. Began to forget the world we know. І ён пачаў забывацца на наш сусвет. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Я думаю, што для яго было складана ўзгадваць пра Льюіса, працаўніка на фабрыцы.
began to despise the man with a royal contempt. Ён пачаў, як это, з вышыні глядзець на чалавека, на гэтага чалавека. Давайте так. Льюіс? Бачите, ужо увогуле ў сваіх думках. Льюіс? Пры гэтым мы, як бы, кароль Льюіс. I still thought I could save him. Я ўсё яшчэ думала, што я магу яго выратаваць. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. Нават пасля таго, як ён сказаў, што ён каранаваны кароль усіх зямель фантазіі. The palace would be packed with his companions. Палац панапоўнены яго падтрымшчыкамі, паслядоўнікамі. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. Не ведаю, хто такі Каліко. Тобто йому карцей... О, котка Моллі. His queen waited, holding his crown. Його королева чекала його, тримала його корону. There was only one thing left to do. І залишилась тільки одна річ. Bend down his head. Преклоніть колено. And the rest I think you know. І решту, я думаю, ви вже ведаєте. Місіс Фінч, ваш син був добрим чоловіком, якого буде нам усім не хапати. My brother was really cool. I wish you Брат could have met him. був вельми крутий. Мені б вельми хотілося, каб ти сустрелася з ним. Ми ўсё яшчэ не ведаем, хто яе будзе нарадзіцца ў выніку. Вось такая штука. Ачмурянейшы момант, на мой погляд. Вельмі круты на шмат гулін. Ну, мало дзе рассказываецца. Часта гульні бываюць альбо толькі пра, ну, па тыпу геймплей, альбо толькі пра гісторыю, але рэдка, калі гульня расказвае праз геймплей, расказвае гісторыю. Канкрэтна праз геймплей. Ёсць рэдкія гульні, якія так робяць. Іх насамрэч не тое каб шмат, і бывае не ва ўсіх момантах, але час ад часу, і гэта час часу складана адчуць. І вось тут яна адчуваецца вельмі відавочна, вельмі добра, так што любому гульцу стане зразумела, ну, пра што спрабавалі распавесці, таму што ты у пэўны момант не заўважаеш сам гэтай рыбы, ты яе проста не бачыш ужо, ты проста робіш яе на аўтамаце і сканцэнтраваны на тым, што адбываецца ў яго ў галаве, а не тое, што адбываецца як бы на гэтай фабрыцы. І таму адчуванне гэтага Льюіса становіцца значна бліжэй зразумелымі. На некоторые колы гульні отправляецца 1000. Дякую, Лекі. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. На маім шляху з пахавання Льюіса моя маці сказала мне збіраць She рэчы. waited until the day before we left to tell Edie. Яна дачакалася дня до таго дня, калі мы збіраліся з'ехаць, каб сказаць аб гэтым Эдзе. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. Я не ўпэўнена, збіралася ли яна гэта зрабіць для яе больш складаным альбо прасцей. I wish we'd stayed. Не хацелася, каб мы засталіся.
І ось упаковка. І шмат стосову папери з Ніклом Мілтоном. But I understand why we left. Але я розумію, чому ми сійшли. Это і маці, я так розумію, є ще домик одночасово. My mom ended up leaving everything behind. Моя мать у виніку покинула ззаду усе. Навіть не більшу частку речей вони так і не собрали. What happened that night had been coming for a long time. Що зарилося ту ніч, ну, як це, наближалося вже вельми давно. Maybe it should have come sooner. Махчимо, я повинна була прийти ранее. But it had to end one way or another. Але це все повинно було скончитися так, або інакше. Усе, що засталося, і розповісти тобі на конт тої опошньої ночі. І ось вона починає писати. Вона увесь опошній день просто назирала, як ми збираємося, і нічого не сказала. Тільки у опошню вечеру за столом вона почала говорити. And all our final nights apart. Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are Edith, very specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry. Дайте ко мне момент. Хвилиночку. Зараз одну річ перевірю. Вибачаюся, там оса залетела. А коты... Мои коты ловят любую холеру, яка залетає, але єдине, що ми не даємо їм жрати, так це ос. Ось, не копала яшчэ, каб котачка, у якой так з траўнікам такія сабе праблемы, каб яна яшчэ і нешта такое сажала. Не хапала. Дарэчы, яго выпадак не такі елпнявы, як іншыя. Я думаў, што на гэтым выпадку у цябе якраз такі будзе больш за ўсё пытанняў. Таму што чалавек літаральна галаву сабе адрубіў. Ну, смог ты мяне здзіўляеш. Гэта сапраўды мог страціць розум і забіць сябе, хаця ўсё роўна, што гэта быў за псіхолог, які не заўважыў страту сувязі з рэчаіснасцю. Не ведаю. Луіс самы зразумелы і яркі. Ну, з тым, што яна скравая, я згодна. Яна спачатку заўважыла, ну так, яна сама пра гэта казала, я згодна. Ёй на фабрыцы сказалі, што ён ідэальны працаўнік, і яна такая, ну, блін, ну, можа, тады нармальна, можа, тады... Пры гэтым ён жа да апошняга быў, не губляў сувязю з рэчаіснасцю, ён казаў пра тое, што ён разумее ідэальна, што гэта проста прыдуманы сусвет. Ось, а потым проста раптоўна. Можа, гэта проста шыза, яна па спадчыне перадаецца генетычна. Такое, я думаю, што так. Я не думаю, што... Глядзіце, як бы... Я думаю, што нават нармальны чалавек, які бы апынуўся бы ў гэтай сям'і, ён не быў бы зусім звычайным чалавекам. Я не думаю, што нармальна можна вырасці чалавекам у такой сям'і. Але я думаю, што пэўная шыза ў сям'і час ад часу праяўляецца. То бок, ну, праз пакаленне, ну, па тыпу, не кожны з іх ляснуты, а па тыпу праз пакаленне, напрыклад. Нешта такое, і у іх ёсць пэўная такая штука, якая просто з-за таго, што яны зноў жа яны не растварыліся дзесьці сярод іншых ну, астатняга насельніцтва, скажем так. У выніку яна як бы закансервавалася трошкі, гэтая праблема. Плюс яшчэ падмацоўвалася легендамі сваёй жа сям'і. Ось.
Потым ён сказаў, што ягонае ўяўленне для яго больш рэальнае, чым рэчаіснасць, і яна, ну, у гэтым ёсць логіка. Не-не, там, ну, па тыпу, ён сказаў не так, яно не больш рэальнае, ён такі, той, каго я прыдумаў, нічым не горш за таго, кім з'яўляецца, па тыпу, ну, кім з'яўляюся я. Вось, яна такая, ну, блін, окей, і ўсё. На гэтым яна ўжо не паспела нічога зарабіць. На гэтым, як бы, яго гісторыя скончылася. Псіхолагі, сапраўдныя псіхолагі, могуць заўважаць розніцу паміж тым, што чалавек гаворыць, і што з ім адбываецца насамрэч. Ну, але рэагу ведаю. Добра, зараз пра бабулю. Да рэчы, бабуля, калі яны збіраліся з'язджаць, бабуля там алкаголь папівала, калі ёй нельга з-за яе лекаў. Бабуля сказала, што не з'едзе. І потым яны спрачаліся. Электрычнасць выключылі ў той дзень. Але у Эдзі заўсёды было шмат свечак. Калі маці закрыла... выбачаюся, там слой. Зараз буду прыбраў. Я выбачаюся, так. Наконт больш за ўсё пытанняў да Арэлі перад абрывам. Ну, як яны усталяваны, так. Гэта праблема, на мой погляд. Але зноў жа, ну, блін. Я бачу Арэлі больш небяспечныя ў сваім двары, так што, ведаеце, гэтыя Арэлі мяне нахрен не пужаюць, я такі ачмурэнна перад абрывам Арэлі. Я думаю, мне бы ў 7-8 гадоў было бы пофіг абсалютна. І гэта усталяваў хутчэй за ўсё танта, які, вось гэты Сэм, які смерці не баяўся, такі, смерць прыйдзі за мною, вось гэты чел. Калі моя маці запячатала бібліятэку, я не думаю, што яна, і я не паспеў прачытаць, таму што я займаўся любой лухтой, а не гэтым. Альбо што ў Эдзі ёсць ключ ад яе. Не магу зазірнуць у бібліятэку, не? Так, пачакайце, я спадзяюся, што гук ідзе? Нормально? Так? Не, хоць гук ідзе, все нормально. Рэч, якую ты баішся, не скончыцца, калі ты пакінеш гэты дом. Эдит павінна ведаць пра гэтую гісторыю. Мои дзеці мёртвыя, таму што з-за тваіх гісторый. Ну, Эдзі, яны спрачаліся, і ў выніку Дон абвінаваціла Эдзі ў тым, што яна, ну, што сям'я загінала. Мне падаецца, будзе лепей, калі Эдит і я сыдзем сёння. Мы прышлем за табой машыну, якая адвязе цябе ў дом проста трайл заўтра. Гісторыя Фінчай, напісаная Эдді Фінч. Дорогая Эдит, так шмат гісторый, якія я жадала бы табе распавесці. Але у нас ёсць час толькі дзеля адной. Гэта было ў ноч, калі ты нарадзілася. У тую ноч мора адышло вельмі далёка. Гэта у першы і апошні раз, калі я бачыла стары дом на зямлі. У гэты момант у акіяне дзесьці быў землятрус. Яны назвалі гэта адлівам, які адбываецца толькі раз у 1000 гадоў. І як жа дрэнна ён пах. Я бачыла гэты дом кожны дзень свайго жыцця. Але я ніколі не думала, што вярнуся да яго. Калі надышоў туман, я згубілася.
Я повернулся, меня разгорнул назад. Маяка не башни, ни холеры. For a while, I wondered. Я блукала некоторый час. I started seeing things. Я почала бачити речі. Things I'd forgotten had ever existed. Речі, які я навіть забула, що вони існують. But when I saw them, they felt like old friends. Але коли я їх побачила, я відчувався, буцім би це мої старі сябри. A lot of things came back to me. У ту ніч шмат речей вернулося до мене. Ну, Or типу, я maybe згадала шмат. I came back to them. Або, можливо, я вернулася до їх. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? Дід, що ти тут робиш? Edith! Mom, you're gonna rip it! Let go! I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. I never saw Great Grandma Edie again. Я більше ніколи потім не побачила прабабулю Еді. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. На наступний день приїхав за її грузовик, але її більше не було. За гэтага мы шмат пераязджалі. We both tried to make the best of it. Мы спрабавалі мець задавальненне ад гэтага. A few years went by. Некалькі гадоў прайшло. My mom didn't like to talk about it, Моя маці не вельмі ждала наконт гэтага but размаўляць. she started getting sick a lot. Але яна пачала шмат хварэць. The rest happened pretty quickly. А рэшта адбылася вельмі хутка. She got better for a while, Ёй стала трохі лепей, and then she didn't. а потым не. And then I was alone. А потым я засталася адна. The last Finch left alive. Апошняя з Фінчай. Until I found out about you. А потым я даведаўся наконт цябе. I'm still not sure what to tell you about all this. Я ўсё яшчэ не ўпэўнена, што распавесці табе наконт усяго гэтага. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. Калі мы жылі бясконца, магчыма, у нас было дастаткова часу, каб зразумець усё, але мне падаецца, найлепшае, што мы можам зрабіць, гэта адчыніць нашыя вочы. Appreciate how strange and brief all of this is. Я разумею, наколькі дзіўна і хутка гэта ўсё. This journal was supposed to be for you, Гэты журнал павінен быў быць для цябе. but now I hope you'll never see it. Але зараз я спадзяюся, што ты ніколі яго не пабачыш. I just want to meet you. Я проста жадаю з табой Tell you all these сустрэцца stories myself. і распавесці гэтыя гісторыі табе самастойна. Але мне падумаецца, што калі ты гэта зараз Things чытаеш, didn't work out that way. усё не здарылася так, як я жадала. This is where your story begins. І так I'm пачинається sorry I твоя won't be here історія. to see it. It's Я a ж lot кажу, to що тобі... ask, but I don't want Так, я не поспіваю зараз за ёй. Давайте я просто дам ёй проговорить, і потім, калі што, тлумачу. you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Так и поспели сегодня. Я думал, что можем не поспеть.
Вось такая вось штука. Я не ведаю, што якое падсумаванне вам зрабіць для гэтай гульні. Як бы асноўная, на мой погляд, тэма гульні гэта якраз такі пра, скажам так, ну, людзей. Тут не такая супер пачынаюць з таямніцы, але потым становіцца зразумела, што як бы не пра таямніцу гэта гісторыя. Вось, гэта хутчэй, ну, пра людзей. Вось, і што не заўсёды ўсё ідзе так, як хочацца, і час ад часу мы прыдумваем сабе рэчы, якіх увогуле не існуе, але яны становяцца рэальнымі значна больш, чым, ну, некаторыя рэальныя рэчы. Ось, прыкладна такое. Не магу дакладна, тут ёсць на чым паразважаць у гульні, ёсць на чым падумаць, але зноў жа, ну, не ўсё, скажам так. Я не думаю, што я зразумеў усё, што жадалі сказаць аўтары. У мяне такое адчуванне. Але зноў жа, я гэта праз сябе кажу. Як Эдит памерла? Я не паглядзеў год, які яна памерла, хутчэй за ўсё яна памерла пры нараджэнні, ну, сына, як атрымалася. Дон памерла ад хваробы, так. Для мяне прадстаўленне да смерці і шанаванне жыцця. Я згодны. Ну, ёсць такое. Ну, тут шмат. Тут як бы, ну, 2-3 тэмы падымаюцца, але мне падаецца, зноў жа, для тых, каго гэта кранае гісторыя, для кожнага знойдзецца нешта, ну, такое. Чаму яна кранае, для таго і будзе галоўная тэма. Ну, вось. Для мяне падаецца, вось, ну, рэальнасць праклёна і вось на гэтую таму, як бы, разважанне. Пры гэтым, як бы, калі, ну, глядзець на вось па тыпу становішча, па тыпу адносіны у сям'і, і як увогуле усе яны там вельмі розныя, вельмі асаблівыя, але ў выніку як бы яны ўсе памёрлі ад наступстваў, ну, як бы сваёй жа сям'і, скажам так, у большасці, чым з-за нейкага праклёну, але наступствы атрымаліся з таго, што яны верылі ў праклён. У Эдді былі, у Дон былі ўсе, ну, як бы усе шансы, як бы яна сама дапамагала сваёй жа бабулі распаўсюджваць гэтую гісторыю пра праклён, вось, і ведаеце, ну, калі дастаткова шмат гэта паўтараць, то яно, блин, у прынцыпе і так і становіцца. Ось, так што тут як бы сама, на мой погляд, само сямейства і павінна ў сваім жа праклёне, і пры гэтым, ну, калі нават у іх была проста чарга, можа быць, у пэўным пакаленні, у якім мы не ведаем яшчэ нават. Таму што, нагадваю, іх дзед нарвежец, гісторыя іх сям'і на гэтай зямлі пачынаецца з таго, што іх прапрадзед помер, калі спрабаваў увесці цэлы дом, каб пазбегнуць праклёна. Там нават ужо і не важна, у чым гэты праклён быў. Проста гісторыя пра праклён гэта цэнтр сямейства. Ён будуючая частка ўсяго сямейства, скажем так, праклён гэта. Смок, цябе просто не чапляе гэта гульня, ось і ўсё. Ну, тут як бы ніякіх пытанняў. Не чапляе, не чапляе, ладно. Ось. Але зроблена файна. Ну, ось, калі б гэтую гісторыю распавялі проста менш якасна, я думаю, яна была бы не такая цікавая. Вось. Так. Можна перапрайсці гісторыю, можна зараз любы кавалак гісторыі, наколькі ведаю, можна зараз узяць і ну, проста абраць гісторыю канкрэтнага персанажа, то бок замест таго, каб зараз, калі вам цікава нейкая гісторыя аднаго нейкага персанажа, яго гісторыю можна і перапрайсці. Тут дзве звязаныя гісторыя разам. Добра. На гэтым давайте падсумаванне трошкі яшчэ, што ў нас далей па планах. Заўтра, паслязаўтра будзем далей працягваць Алана Вейка. У нас гісторыя ідзе ўсё глыбей. Мы даследуем зараз гатэль, у якім спрабуем упісаць Алана Вейка ў гісторыю забойства ў гатэлі. Прыкладна так. Ён спрабуе выбрацца са свайго кашмару.
Пакуль не вельмі атрымліваецца, таму што ўжо спроба ёсць, і там ужо паралельныя падзеі сагі, увогуле, што рэальнасць, што нерэальнасць, ужо там складанае пытанне. Цікава, што яны яшчэ зрабілі. А давайте зараз і паглядзім, што гэтыя распрацоўшчыкі і нарабілі. What Remains of Edith Finch. Увогуле лезем на Вікіпедыю. На Вікіпедыі распрацоўшчыкі Giant Sparrow зрабілі яны толькі 2 гульні. Unfinished Swan, дарэчы, гэтая гульня узгадывалася у гэтым самым, у самой гульне гэтай. Там было бачна альбо кніга, альбо просто малюнак Unfinished Swan, нескончаны, як ён, лебедь. Ну, у прынцыпе, я пра яе нічога не чуў. Я адзінае, калі я бачыў, гэта у бандле з гэтай жа гульнёй. Я не ведаю, што гэта гульня ад аднаго распрацоўшчыка. Вось, і яна выйшла на камп'ютары, цікава. Таму што я не вось, выйшла на Windows. Так, ёсць. Вось, і ўсё. Больш ад іх няма нічога, не чую на 17-го года. Хіба з праклёнам не трэба, каб цябе нехта прокляў, тыпу ведьмарка ці вораг сям'і. Такое магло быць. Ну, просто гэта... Я кажу, нам не кажуць яшчэ, наколькі даўно яны пра гэты праклён, іх сямейства веруць у гэты праклён. Ён можа верыць у шмат-шмат пакаленняў. І калісьці там іх праклялі, і, можа быць, там у гэтым ёсць гісторыя, толькі канкрэтна гульня, яна абрызае гэты момант, таму што гэта не важна. Гэта гульня не пра праклён сам. Гэта праклён, хутчэй, як гэта... штука, якая магафін гэткі. Ён па тыпу ёсць, альбо яго няма у гэтым сэнсе. Ну, так, то бок гэта адбылося дзесьці ў Нарвегіі. Просто яно за межамі як бы гульні знаходзіцца дзесьці там, і гэта не вельмі важна, як, ну, я думаю, што калі бы яны пачалі дадаваць кавалкі, чаму яно з'явілася, то тады гэта адводзіла бы ад галоўнай думкі ў гульне. Там такія рэчы, калі ты не жадаеш заблытаць чалавека ў гісторыі, лепей некаторыя кавалкі нават не расказваць, каб гісторыя была сканцэнтравана на тым, што ты жадаеш распавесці. Ну, вось. Будем працягваць Алана Вейка ў бліжэйшыя 2 дні, а зараз я буду глядзець, хто ў нас чым займаецца, і буду перадаваць вас далей. У нас зараз Курісу малюе і Лідзорка ў Overwatch другім. Давайте я вас сёння да Курісу перадам. Яна там уже даўно малюе, не малюе. Так, яна ўжо пачала. Добра. Цудоўна. Дэтэрмінізм пра лёс. Ну, вось гэта так, бліжэй. Так. Так. То бок сам праклён, як бы ён бы мог быць увогуле як канцэпт пра штосьці яшчэ, скажем так. Яны маглі бы скарыстацца не праклёнам, а чымсьці яшчэ, каб патлумачыць ідэю. Яна бы ўсё роўна працавала бы. Ось, адпраўляю вас да Курісу. Пабачымся заўтра у той же самы час, як звычайна. Стрым ідзе ўсяго гадзіну. Не, стрым ідзе насамрэч 4 гадзіны. Проста ў мяне праклён Эдіта Фінча, у мяне абрывала інтэрнэт 2 разы на працягу стрыма. Ось, так што гэта яно само.